Вітаю, мои дорогие белорусы и белорусские, дорогие гости. Глядела я недавно Мелкаазёрова у Шрайбмана, где яны абмяркоўвалі такую тему, что Беларусь сёння нікому не цікавая. І, канешне, некая доля рацыі ў гэтым ёсць, бо вы ведаеце, у свеце адбываецца вельмі шмат розных падзей. І як бы нам таго не хацелася, свет не можа быць сфокусаваны толькі на Беларусі. Але сваёй працай, сваімі актыўнасцямі, сваёй энергіяй мы павінны вяртаць Беларусь у павестку. Нам ёсць што паказаць, нам ёсць што расказаць, і нам ёсць чым ганарыцца. І мы самі павінны заўважаць, што мы робім пазітыўнага. Паверце, пакуль Беларусь не будзе цікавая іншым, пакуль мы самі сабе не будзем цікавымі. Мы павінны тлумачыць, як у такіх цяжкіх умовах беларусы здольныя змагацца, беларусы здольныя выжываць і працягваць барацьбу. Не гледзячы на спробу рэжыму нас раз'яднаць і разбурыць наше адзінства, мы працуем разам, мы застаемся адзінымі. Мы будуем дэмакратычныя структуры. З'яўляюцца новыя ініцыятывы ў грамадскай супольнасці. Нашыя медыа, нашыя блогеры збіраюць мільёны праглядаў, і большасць гэтых праглядаў менавіта з Беларусі. Нашыя праваабаронцы збіраюць дапамогу рэпрэсаваным і збіраюць доказы злачынстваў гэтага рэжыма. Нашыя айцішнікі, яны робяць інавацыйныя і вельмі амбіцыйныя праекты, якія аб'ядноўваюць беларусаў і, ведаеце, уражваюць увесь свет. Нашыя вельмі аб'яднаныя беларусы замежжа прасоўваюць беларускую павесткі ў сваіх краінах і ладзяць акцыі салідарнасці. Нашы культурныя дзеячы, напрыклад, яны ўзмацняюць нашу нацыянальную ідэнтычнасць, якую мэтанакіравана хоча зруйнаваць гэты рэжым. А наша моладзь, яны ўсё больш і больш зараджаюцца беларускасцю. І, канешне, я хачу асобна адзначыць беларусаў у Беларусі. Не гледзячы на страх і вельмі цяжкія умовы там унутры краіны, яны робяць не публічную, але такую важную працу на зямлі. Дзякуй вам вялікі за гэта. Мы натхняемся нашымі героямі, добраахвотнікамі, якія бароняць Украіну і Беларусь на полі боя. І мы ўсёй нацыяй смуткуем па загінулых. Як, напрыклад, Марыя Зайцева, якая 9 дзён таму ахвяравала сваім жыццём дзеля будучыні Беларусі. І мы ўсёй нацыяй смуткуем па ўсіх тых, каго забіў рэжым. Нашыя палітвязні, я хачу вам нагадаць, што гэтая наша з вамі адказнасць, каб вызваліць нашых людзей з турмаў. І хай боль за нашых каханых, за нашых родных, за нашых сяброў за кратамі ператвараецца ў энергію, якая рухае нас наперад. Дарагія сябры, каб іншыя палюбілі Беларусь, перш за ўсё мы павінны любіць яе гэтаксама моцна. І мы павінны любіць яе нават тады, калі цяжка. Калі здаецца, што ўсё згубіла сэнс, калі дрэнныя навіны забіраюць апошнія сілы. І ведаеце, той шлях, які мы зараз праходзім, мы ж яго
праходзім упершыню і не заўжды разумееш, што спрацуе, а што не спрацуе. Але трэба спрабаваць, трэба працягваць працу, трэба эксперыментаваць. І я не ведаю, трэба бачыць, якія добрыя справы мы ўжо робім. Трэба заўважаць пазітыўнае, трэба натхняць і любіць адно аднаго. І сёння, насамрэч, гэта добрая магчымасць, каб выказаць сваю падтрымку тым, хто сядзіць сёння побач з вамі. І я вельмі ўдзячная кожнаму, хто сёння тут прысутны, нягледзячы на тое, што следчы камітэт пагражае нам усім новымі крымінальнымі справамі. Ведаеце, як казаў Алесь Беляцкі, нобелеўскі лаўрэат і палітвязень, я не баюся, хай баяцца яны. І пераадолець страх нашмат прасцей, калі ты ведаеш, што ты не адзін. І нас шмат, мы ўсе розныя, але я ўпэўнена, што ў нашай разнастайнасці і ёсць наша сіла. І ад нашай актыўнасці, наша актыўнасць сёння, яна фармуе гэты імідж новай Беларусі. І толькі ад нашай актыўнасці залежыць, ці будуць успрымаць Беларусь як безнадзейную справу, ці як нацыю, якая бароніць сваю будучыню. Я хочу падзякаваць сёння усім замежным журналістам, дыпламатам і палітыкам, якія працягваюць натхняцца беларусамі і не губляюць веру у нашу справу. І я дзякую кожнай беларусцы і кожнаму беларусу, якія не даюць гэтай веры згаснуць. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь! Шановне господарство, давайте ще раз аплодисменти Світлані Тихановській. Дякую. Вельмі натхняльна. Сёння будзе шмат спікераў, таму не будзем цягнуць і марнаваць час. Сустракайце кіраўнік НАУ, намеснік Святланы Тихановскай у аб'яднаным пераходным кабінеце Павел Латушка. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Можна ўсё. Пусціць каханне дымам, взять і занедбаць мінулы шлях, але толькі не любіць радзімы з чорнаю павязкай на вушах, з чорнаю павязкаю на вуснах, з чорнаю павязкай на вачах, толькі слухаць словы нездарлівыя, толькі не тлуміць яе маной, бо ў адным мы вінны, пакуль жывы, праўдай абавязаны мы ёй, істинной, адзінаю, адной. Песняр беларускай зямлі Уладзімір Караткевіч. Што для мяне праўда? Праўда для мяне Беларусь. Што для мяне праўда? Праўда гэта радзіма. Што для мяне праўда? Праўда гэта вольная, незалежная Беларусь, вольная ад гвалту і тэрору. І гэта павінна стаць ісцінай. Гэта павінна стаць нашай мэтай. Яна з'яўляецца нашай мэтай. Думаю, што для большасці з нас свабода і незалежнасць гэта тыя два словы, якія ідуць разам. Але некаторыя нам кажуць, давайте адмовімся ад свабоды, каб захаваць ілюзорную незалежнасць. Уявіце сабе незалежную дзяржаву без свабодных людзей, а хто будзе бараніць гэтую незалежнасць? Узурпатар, рэжым ці свабодныя вольныя людзі? Не будзе незалежнай Беларусь, калі мы не даб'емся свабоды і волі для беларусаў. Птушка ў клетцы не спяваюць.
І у нас спачатку забяруць свабоду, забралі свабоду выбара і пазней забяруць незалежнасць. Нельга уявіць свабоду без адказнасці, бо давайте сабе прадставім. Свабодныя людзі, а над імі бандыт, злачынец. Ці можам мы такую сітуацыю сабе уявіць у жыцці? Не. Таму павінна быць адказнасць, бо калі наступае адказнасць, тады наступае і свабода для гэтых людзей. Я шчаслівы, што сёння пабачыў на вуліцах Варшавы шмат беларусаў. На мітынгу сёння ў гэтай зале. Як я думаю, сёння мы паглядзім у тэлеграм-каналы, на Белсаце, у іншых незалежных СМІ і пабачым, сколькі вольных беларусаў, якія прагнуць свабоды, незалежнасці, выйшла на вуліцы розных гарадоў па ўсім свеце. Бо гэта наш абавязак. Гэтую гадзіну, некалькі гадзін прысвяціць Беларусі. Гэта жа, здаецца, нічога не каштуе. Дзякуй вам, дзякуй, што вы ёсць. Мы чуем, што хтосьці кажа нам, давайте станем на калені. Але мы не хочам станавіцца на калені. І гэта злуе рэжым. Ён з гэтага ў шоку. Чаму? Я ж такі сильны, я рэжым. Я прымушу вас, станьте на колени, просите ласки моей. А мы не стали на колени. Я, Павел Латушка, не стал на колени. И я перакананы, что вы не станете на колени. Пакуль мы не скарымся, мы не стоим на коленях. И у нас есть надея. И я откажу, не, у нас нема надеи. У мяне, і я спадзяюся, што і у вас ёсць перакананне, што мы зможам перамагчы і што мы будзем жыць у вольнай краіне, дзе будзе незалежнасць, адказнасць і свабода. Жыве Беларусь! Апладысменты яшчэ раз. Гэта быў Павел Латушка, а зараз запрашаем сюды, на гэтую сцэну, Анжеліку Мельнікаву, спікерку Каардынацыйнай рады 3-го склікання. Калі ласка, таксама апладысменты. Давайте, яшчэ. Ну што вы, трэба ж грамчэй, трэба, каб было. Калі ласка. Вітаю, паважаныя сябры, паплечнікі. Вось што сёння лягло мне на сэрца. Больш за 4 гады эміграцыі я марыла аб тым, як вярнуся да сваіх родных, да сяброў, да сваіх яблыняў. Я думаю, што многія з вас гэтую сустрэчу таксама прадстаўлялі не раз, як мы вернемся свабоднымі людзьмі у вольную Беларусь. Літаральна праз тыдзень будзе вечар сустрэчы выпускнікоў у маёй роднай Нясвіжскай гімназіі. І у 2020 годзе я прыйшла на такі вечар. Ужо 20 гадоў, як я скончыла школу, а тады я прыйшла, у нас было 15 гадоў. І нам казалася, што мы такія ўпэўненыя ў заўтрашнім дні. Я дзялілася сваімі планамі. Тады пабудавалі кватэру, будавалі дом. Была ўжо за плячыма кар'ера ў міжнароднай карпорацыі, я пабачыла свет. Вельмі хацела стаць яшчэ раз мамай, пачуць сябе мамай хлопчыка. І калі я бывала за мяжой, то ў мяне былі такія думкі. Калі бачыла штосьці добрае, нейкую пляцоўку для заняткаў спортам, альбо нейкую інфраструктуру для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Я думала, вось бы нам такое ў Беларусі. А калі нейкі непарадак, то думала, ну, добра, што ў нас такога няма. Таму не планавала я з'язджаць са сваёй краіны. Але я ўсё ж такі упэўненая, што мы будзем дома. Якія б сцены не будавалі, якія б муры не паўставалі, свет змяняецца. І мы будзем дома. Цяпер, калі мы жывём тут,
займаемся сваёй працай, дзеткамі. Мы павінны таксама не забывацца на тое, што кожны з нас можа ўнесці свой уклад у тое, каб быць у вольнай Беларусі. Не сварыцца на пустым месцы, быць разам, памятаць, што мы ёсць адно ў аднаго і што ёсць тыя, хто нас чуе і чакае ў Беларусі. І калі я не магу папасці на гэты вечар сустрэчы, а я вельмі люблю гэтыя вечары, заўсёды прыходзіла да сваіх настаўнікаў. Мы давалі такія невялічкія падарункі, рабілі сваім настаўнікам, а я заўсёды выходзіла на сцэну і спявала аб тым, як мы сумуем па школе. А сёння я сумую па сваёй радзіме. Таму я хачу, каб мяне пачулі не толькі ў гэтым зале, але і на радзіме. Гэта я прысвячаю сваім настаўнікам і сябрам. Ад родных ніў, ад роднай хаты у панскі двор дзеля красы. Яны бяздольныя узяты ткаць залатыя паясы. Цямнее край зубчаты бора і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узора цвяток радзімы Васілька. Цямнее край зубчаты бора і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узора цвяток радзімы Васілька. Зрабіце мне грабчэй мікрафон, калі ласка. Хачу, каб пачулі ў Беларусі. І цягам доўгія часіны дзявочыя забыўшы сны свае шырокія тканіны на лад персідскі ткуць яны. Цямнее край зубчаты бора і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узора цвяток радзімы Васілька. Цямнее край зубчаты бора і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узора цвяток радзімы Васілька. Дякуй. Жыве Беларусь! Прасіла, каб зрабілі выцішэнне, але магу яшчэ адзін прыпеў спець, калі вы пажадаеце, не? Дякуй! Давайте громчей потребные ваши аплодисменты. Так, ну что хочется сказать. Теперь мы ведаем, як проходить паседжанне координаційної ради. Дзеля такого можна і балатавацца ў наступны раз. А зараз, пад ваши аплодисменты, гэта трэба рабіць. Вельмі важна, каб вас не паказваюць у трансляцыях, але вас павінна быць чутно. Таму вельмі громкія аплодисменты кожны раз. Спадзяюся, мы дамовіліся. Валер Мацкевіч, кіраўнік апарата аб'яднанага пераходнага кабінета, пад вашы аплодисменты з'яўляецца тут на сцэне.
Мы вас чакаем. Прывітанне, беларусы. А ведаеце, апошнія дні вельмі цяжка было засяродзіцца на працы, розныя думкі, разважанні пра тое, ну а што яшчэ такога важнага, вартага трэба сказаць сёння такім розным беларусам. Розным з аднаго боку, а з іншага такім блізкім, зразумелым, родным. Ну, сапраўды блізкім, таму што мы аб'яднаныя з вамі адной мэтай, адной марай, аднымі намерамі. Ведаеце, я разумею, што сярод вас хтосьці ёсць такі, які гарыць нястанна змаганнем, імпэтам. Хтосьці, мажліва, прызнаецца ціха на кухні, што мае пэўны крызіс надзеі. Я дакладна ведаю, што сярод вас ёсць той, хто ўжо распакаваў той самы чамадан, які пару год стаяў некранутым пасля эміграцыі. Ёсць тут такія, ці толькі я адзін такі з чамаданам? Я бачу вас. Дзякуй за шчырасць. Ну, асабліва, насамрэч, я думаў пра тое, а што сказаць тым беларусам, якія нас глядзяць зараз праз VPN з Гародні, Берасця, Магілёва, Гомеля, Менскай, Залатой Горкі і чамусьці я перакананы з Серабранкі. Ведаеце, па-першае, я хочу сказаць, што я сапраўды веру ў тое, што мы з вамі робім. Я веру ў сілу, імпэт, ідэі кожнага з вас, у сваю і вашу моц. Я дакладна ведаю, што менавіта цяпер увесь свет назірае за намі з вамі, назірае за беларусам. А ці, можа, ўжо здаўся беларус? Ці ўсё ж такі не змірыўся? А ці хопіць у нас характара рабіць усё ад сябе магчымае? І сёння мы якраз і сабраліся тут з вамі, каб прадэманстраваць сабе найперш, але і ўсяму свету, што мы з вамі не скораныя. Мы з вамі не здаліся. Мы ведаем, куды мы ідзем і навошта мы гэта робім. Я перакананы, што мы годныя лепшага. Я ведаю, што наш абавязак зрабіць усё магчымае, усё неабходнае, каб спыніць рэпрэсію ў Беларусі. Я ведаю, што кожны з нас прасынаецца з думкаю пра тое, што наш абавязак заключаецца ў тым, каб усе палітвязні выйшлі на волю. Але таксама наш абавязак планаваць і будаваць будучыню, рабіць усё магчымае, каб быць да яе своечасова падрыхтаваным, калі ўсе будуць на волі. І менавіта таму у аб'яднаным пераходным кабінеце мы асаблівую увагу надзяляем накірунку сацыяльнай палітыкі. Бо сацыяльная палітыка найперш гэта аб падтрымцы людзей. Бо гэта ёсць падмурак для фармавання здаровай, дэмакратычнай дзяржавы і развітога грамадства. Але сацыяльная палітыка гэта не толькі пра тэрміновую дапамогу. Гэта найперш і пра роўны доступ да базавых правоў і магчымасцяў. Сёння ў Беларусі, на жаль, гэта не так. Мы ведаем, што сацыяльныя інстытуты, якія мусяць бараніць правы беларусаў, ну, па сутнасці, яны пакідаюць уразлівыя групы сам-насам са сваімі праблемамі. Жанчыны, ЛГБТК, кам'юніці, шматдзетныя сем'і, ветэраны, былыя палітвязні. Усе яны сам-насам са сваімі праблемамі. Усе яны змагаюцца за свае правы і атрымліваюць толькі неразумення і рэпрэсіі ад дзяржавы. Кожнае трэцяе дзіця у Беларусі ў шматдзетнай сям'і жыве з недахопам паўнавартаснага адзення, паўнавартаснай ежы, якаснай адукацыі. Але гэта не можа і не мусіць быць нормай у новай Беларусі.
я ўжо не буду ўзгадваць, але ўсё ж такі варта, напэўна, бо маем шмат камунікацый і з пажылымі людзьмі. І варта сказаць, што вы ведаеце, што пенсіі ў Беларусі сярэднія такія, што людзі, якія заслугоўваюць годнага жыцця, не могуць забяспечыць нават звычайных нейкіх элементарных патрэбаў. І менавіта з-за гэтага, менавіта па гэтай прычыне, сёння я хочу прэзентаваць вам нашу ідэю, якую мы распрацавалі ў хуткім часе. Яна будзе рэпрэзентавана ўжо як працуючы праект. Гэта фонд сацыяльнай падтрымкі беларусаў. Фонд сацыяльнай падтрымкі беларусаў, ён створаны менавіта для дасягнення гэтай мэты. Мы плануем запуск фонда для таго, каб стварыць устойлівую сістэму дапамогі для тых, хто мае яе патрэбу ўжо сёння. І гэты фонд будзе працаваць па двух асноўных накірунках. Першы – гэта экстранная дапамога. Безумоўна, гэта тое, што будзе датычна медычнай дапамогі і гуманітарнага накірунку. Але таксама у гэтым фондзе прадугледжаны і праект доўгатэрміновай інтэграцыі. Гэта праграмы, якія будуць прадугледжваць адукацыю і дапамогу ў пошуку працы тым людзям, якія аказаліся вымушана за мяжой, і людзі, якія патрапілі ў сур'ёзныя крытычныя нейкія абставіны жыцця. Я думаю, што тут ёсць людзі, якія пасля вымушанай міграцыі сутыкаліся з такімі выклікамі. І гэты фонд мусіць быць адказам на такія выклікі. Калі Беларусь стане свабоднай, і мы ведаем, верым і зробім усё для таго, каб яна такая была, гэты вопыт ляжа ў аснову новай сацыяльнай палітыкі нашай з вамі дзяржавы. Мы зможам выкарыстоўваць апрацаваныя механізмы, якія тут падрыхтаваны ў працы гэтага фонда, каб аднавіць нашу краіну і абараніць кожнага яе грамадзяніна. Фонд сацыяльнай падтрымкі беларусаў – гэта і ёсць першы крок да пабудовы такой Беларусі. Давайце зробім гэты крок разам. Дзеля справядлівасці, дзеля роўнасці, дзеля клопату, дзеля Беларусі. Жыве Беларусь! А давайте яшчэ раз. Давайте вельмі гучна гэта зробім, таму што гэта быў не проста выступ, а была нават прэзентацыя. І гэта цудоўна, што ёсць не толькі ідэі, але гэтыя ідэі, яны неяк абрамляюцца, з іх нешта атрымліваецца і нават будзе працаваць. Ну мы спадзяемся. І чым грамчэй вашы апладысменты, тым больш шанс, што ўсё тое, што тут прамаўляецца, што яно так і будзе. Праўда, праўда. Давайте, не трэба скупіцца. Сёння трэба рабіць это гучна. Слухайце, ну тут трэба, я зачытаю, каб не памыліцца нідзе. Франак Вячорка. Галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Калі ласка, Франак. Добрый день. Раз, два. Добрый день, дорогие белорусы. На жаль, я не умею спевать, как Анжелика Мельникова. А про таких, як я, казали, медведь на вуха наступил. Але у школе у меня была іншая мянушка. У школе у меня была мянушка, называли Беларус. Казали, эй, Беларус, давай пас. И мы гуляли в футбол, я давал пас. І гэта Беларусь так прычапілася вот у 8-й гімназіі ў Менску, што яно так захавалася праз усю школу. Так я ў канцы ўжо праз 4 гады вырашыў спытацца, так а чаму я беларус? Яны кажуць, ну ты ж патрыот, ты ж па-беларускі разговариваешь, ты ж проці Лукашенко. Значит, ты беларус. І вось гэтая мянушка, так, яна вот так мне запомнілася, і я зразумеў, што быць беларусам – это значыць быць прыкладам, быць нармальным. Быць нармальным, які разумее, што любіць Лукашэнку – гэта ненармальна, размаўляць па-беларуску – гэта нармальна. І вось з гэтай мянушкай я пачаў старацца, шукаць і быць прыкладам. І вось гэтую не пераходзіць на расійскую мову, калі там
мяне не прымушаюць тлумачыць, калі нехта не разбіраецца. А потым мяне забралі ў армію. І ў арміі я правёў 1,5 года, служыў Мазыры, там адкуль ракеты пускалі недавно. І там у мяне была новая мянушка. Мяне назвалі там палітык. Политик, ты дежуришь, ты дневальный сегодня. Кто очки моет? Политик. Ось, я думаю, ну добре, політик, так політик. А потім, уже пройшло 3 місяці, я вже там, спочатку там ти дух, потім ти слон, я вже відслужив своє, і я вирішив спитатися. Вот уже ты, кто уже там заканчивал службу, так а вот политика, чему я политик? Ну ты ж тут за справедливость борешься. Потому что ты политик. Вот, все политики борются за справедливость. И я зразумел, что быть политиком так само не дрэнна. Быть политиком – это значит быть за справедливость. Тому все тут, кто в этой зале, все те, кто нас глядит, и те, кто лічыць, что то, что отбывается в Беларуси, это несправедливо, вы так само политики. И тому не треба бояться политики. Быть у политицы – это значит быть за справедливость, быть за нормальность, быть за нормальную будучыню. А увогуле, беларусы ж нормальные. Нам вось со школы, потым у этих книжках, потым с телеканалаў казалі, што мы там цярпілы, мы там памяркоўныя, нам трэба моцная рука, мы не выходзім, не пратэстуем. А потым аказалася, што мы нармальныя. І ў 2020 годзе мы показалі сваю нармальнасць. Это не было тое, што мы там выскочылі, мы просто сталі смелыя, дастаткова, каб паказаць сваю нармальнасць. І калі паглядзець на сацыялагічныя пытанні, калі паглядзець усё тое, што мы рабілі цягам гэтых 30 гадоў дыктатуры, стваралі стартапы, дабіваліся поспехаў, стваралі фантастычную музыку, здымалі фільмы, мы паводзілі сябе як абсалютна нармальныя еўрапейцы. І вось гэтая нармальнасць, якая ў нас ёсць, яна бачна і цяпер. Калі пачалася вайна, беларусы не сталі у адзін шэраг з агрэсарамі. Беларусы, калі паглядзець па апытаннях, абсалютнай большасці супраць вайны. І лічбы непадтрымкі вайны ў Беларусі не адрозніваюцца ад шэрагу краінаў еўрапейскага звязу, дзе, здаецца, ёсць і дэмакратыя, і свабода слова, і так далей. Але проста беларусы нармальныя, мы разумеем, што вайна – гэта зло, што дыктатура – гэта несправядлівасць, і што ў нас ёсць нармальная будучыня, як у кожнай нармальнай еўрапейскай краіны. І я хочу, каб мы з вами сёння проста гэтую нармальнасць, гэтую чалавечнасць, гэтае жаданне справядлівасці проста захоўвалі ў сабе. Не баяліся палітыкі, таму што яна частка нашага жыцця, яна таксама частка таго, каб быць нармальным. Каб мы не баяліся сваёй мовы, нават калі палохаюць там следчы камітэт, всех пасадзім, асудзім, все канфіскуем. Таму што яны ненармальныя, а мы з вами нармальныя. Так давайте ж будем нормальными, европейскими белорусами. Дякую за то, что вы ёсць. Жыве Беларусь! Дзякуй, Франак, гэта было цудоўна, эмацыйна. Цяпер мы ведаем, што ты беларус, палітык. А ёсць якое-нибудь прозвішча зараз? Шэры кардынал. Но калі асэнсуеш, чаму так называюць, потым нам на наступным годзе раскажаш. Шаноўнае гаспадарства, гэта быў першы блок сённяшняга форуму. Выступалі тых, каго мы ведаем як палітыкаў. Наперадзе у нас яшчэ шмат хто выступіць тут, на гэтай сцэне, але зараз будзе відэазварот ад тых, хто зараз бароніць Беларусь ва ўкраіне. Уся увага на экраны. Відэазварот ад Паўла дзядзькі Шурмея. 2020 года. За гэты час змянілася ўсё. Часта кажуць, у беларусаў няма выбару. Гэта неправда. Выбар ёсць заўсёды. Мы, беларускія добраахвотнікі палка імя Кастуся Каліноўскага, зрабілі свой выбар. Мы ўзялі ў рукі зброю, і кожны знішчаны акупант, кожны бой – гэта наш крок да свабоды. Так, вайна – гэта цяжка. Але мы разумеем, што змагаемся за простае права на сваё жыццё і свабоду. Вайна ва ўкраіне – гэта не нейкі далёкі канфлікт. Гэта пагроза, якая ўжо ў нашай хаце. Адсядзецца не атрымаецца. Глобальны канфлікт не абміне нікога. На нас рухаецца зло, якое прыносіць смерць, гвалт і знішчэнне. Былога спакойнага жыцця няма. Няма больш гарантый і бяспечных месцаў. Адкрыта абгаворваецца верагоднасць вайны ў Еўропе.
Калі вы думаеце, што ваша хата з краю, то хутка прыйдуць тыя, каму яна патрэбна больш за вас. Гэта не пра палітыку, гэта пра выжыванне. У нас цяпер ёсць выбар, але выбар цяжкі. Бій ці бяжы. Пытанне толькі адно, які выбар твой. Час словаў скончыўся. Цяпер час дзеянняў. Наша будучыня вырашаецца тут і зараз. Гэты час належыць табе, Беларусь. Час зрабіць выбар. Жыве Беларусь! Давайте еще раз ваши аплодисменты ваярам, беларусам, якія змагаюцца за Украіну і за Беларусь. А зараз перад вами зноў вольны хор, які выканае песню на словы, якія напісаў Сергей Ціхановскі. Знаходзішся за кратамі. Шлях, який ми все пройшли, які не ми. Не забыть стали на шале, как лепей жить. С той боротьби повстала наша нація уже назавжди. Не марно все, історію ім'яни наші увійшли. Як нас хапали і кидали в автозаки, як почали збивати людей, які правду прагнули спознати. І тыя смерті, як на збройних забивали, аля дома. А що взамін включали пісні нам, диджей перамен. І гэты шлях, які ми все пройшли, які не ми. Нам не забыть, як стали на шале, каб лепей жить. З той боротьби повстала наша нація ужо назавжди. Історію ім'яни наші увайшли. І гэты страх саўдзельнікам ён баязліўся ўскрозь прапаў. Разбураныя сям'і, знявечаныя лёсы, зрок зніклых на судах. Дык адкажы, няжо гатовы здацца, ды забыть про все. Мы не павінны здрадзіць тым, хто пацярпеў за лепшае жыццё. За шляху, па якім мы все прайшлі, не збочым мы. Нам не забыть, як сталі на чале, каб лепей жыць. З той боротьби повстала наша нація ужо назавжди. Не марно всё, історію ім'яни наші увайшли. Няхай вакол турма, свобода яна внутрі, углибся без зірні, повстань за своє прави. Няхай вакол турма, свобода яна внутрі, углибся без зірні,
раки, де немає броду, шерия бики, танчуть карагоди, ланцюги вночі, одлівають златом, ворог там кричить, звуком родним братом, полыхає там, вогніша до неба, п'ють яни віно, заядают хлебом, песни їм п'ють, старі цыганки б'ють копитом б'ють, а в небе маланки, гетия бики, мають свою правду, їм не треба сонця, темри їм багато, їм весни не треба, їм зими поболей, каб ти хлопець спав, на печі в неволі. Грай, грай, шукай, у снах юнацтва своє мари грай, гукай, весны зеленой теплой чары грай, грай, спевай, дружной песни райской воли грай, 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 гони быков, вернется доля. Напились быки, скачут по краине, топчут рушники, копытами в глине скачут по дворах, отчиняют хаты, хто не поховался, буде виноваты. Гэтыя быки мають свою правду, їм не треба сонця, темри їм багато, їм весни не треба, їм зими поболей, каб ти хлопець спав, на печі в неволі. Грай, шукай, у снах юнацтва своє мари грай, гукай, весни зеленой теплой чары грай, спевай, дружно песни райской воли грай, грай, гони быков, вернется доля, грай, шукай, у снах юнацтва своє мари грай, гукай, весны зеленой теплой чары грай, спевай, дружно песни райской воли грай, грай, гони быков, вернется доля, грай. Країну
Гэта быў вольны хор. Дзякуй вялікі. Дзякуй, вольны хор. Гэта быў вольны хор. Ну давайте яшчэ раз. Трэба праводзіць апладысментамі. Сапраўды вольны хор. Даць ім волю, яны б тут спявалі бясконца. А зараз запрашаем сюды на гэтую сцэну яшчэ раз галоўны дарадца Святлана Ціхановская. Калі ласка, Франак Вячорка. Это я... Класс! О! А можно докрануться? Калі ласка. Я ведаю, што ўжо Класс! гэты пашпарт ужо выклікаў цэлую буру эмоцыяў. Многія паспеліся натхніцца. Многія паспелі расчаравацца. Многія паспелі згубіць веру і сказаць, што это сувенір. Але гэты пашпарт ёсць. Ён стаў часткай нашай рэальнасцю. Ёсць сэмпл і ёсць пачатак працы і наперадзе яшчэ больш працы. Гэты праект пачынаўся як народны праект, і ён такім застаецца. З гэтай ініцыятывай прыйшлі да палітыкаў і сказалі, што мы хочам мець такі пашпарт. Вы сказалі, што вам трэба дакумент, які б пацвярджаў вашу беларускасць, што беларусы не хочуць асацыявацца з рэжымам, беларусы не хочуць несці адказнасць за злачынствы Лукашэнкі, і беларусам трэба ідэнтыфікавацца. Сёння няма
у міжнародным праве ніякага прэцэдэнту, да якого б мы дакладна маглі апеляваць. Мы праходзім гэты шлях упершыню, і мы шукаем, намацваем магчымасць і вырашэння для таго, каб гэты пашпарт не толькі быў сімвалічным дакументам, але і меў практычную карысць. Дэмакратычныя сілы, кабінеты, офіс. Мы працуем над двума рашэннямі. Першае рашэнне тэрміновае, і гэта застаецца нашым прыярытэтам. Гэта вырашэнне пытанняў з легалізацыяй, пашпарты замежніка, каб не патрабавалі апастыль, каб вы атрымлівалі доўгатэрміновыя ВНЖ ці міжнародную абарону. Гэта застаецца нашым прыярытэтам, каб тыя беларусы, якія церпяць ад пераследу рэжыму, яны не пакутвалі ў іншых краінаў ад таго, што робіць з ім Лукашенка. Але ёсць рашэнне доўгатэрміновае, і мы яго будзем рабіць у любым разе. Мы яго павінны давесці да канца. Гэта наш пашпарт. Адно не пярэчыць іншаму. Гэты пашпарт не заменіць пакуль што ні вашых ВНЖ, ні пашпартоў замежніка. Але гэты пашпарт, гэта задзел на будучыню. І магчыма, а можа так і будзе, што гэты пашпарт вернецца ў новую дэмакратычную Беларусь. Таму рабіць яго трэба з задзелам на доўгую будучыню. І тое, што ён біяметрычны, тое, што ён электронны, дазволіць яму быць актуальным і 3, і 5, і 10 год наперад. Пра вырашэнне кароткатэрміновае вы ведаеце, што гэтая праблема у розных краінах выглядае па-рознаму. І шэраг краінаў за апошні год спрасцілі для беларусаў, дзякуючы працы дэмакратычных сіл, умовы атрымання дакументаў. Дзесьці, зялёным пазначаныя, ужо беларусы атрымалі пашпарты замежніка, і ў бліжэйшыя паўгоду частота выдачы гэтых дакументаў пабольшыцца, паскорыцца. Але ўсё роўна бальшыня краінаў еўрапейскага звязу, не кажучы пра Каўказ, не кажучы пра Балканы, не выдае і не мае такога дакументу. Таму наш пашпарт у першую чаргу мы будзем змагацца за яго статус у тых краінах, дзе няма тэрміновага вырашэння для беларусаў. Што гэты пашпарт значыць і што ён робіць? Безумоўна, сімвалічная роля. Сімвалічная роля, але такая важная роля. У палітыцы нават сімвалічныя рэчы маюць вельмі вялікае значэнне. Ён ініцыяваны вамі, ён ініцыяваны людзьмі, грамадствам, дэмакратычнай супольнасцю. Ён умацоўвае нашу з вамі каардынацыю. Ён дае нам магчымасць адрозніць і сказаць, што мы не рэжым, мы іншыя, у нас ёсць свой пашпарт, у нас ёсць свае сімвалы, у нас ёсць свая мова, у нас ёсць свае структуры. І вельмі важны элемент – гэта інавацыйнасць. Тое, што мы ў чарговы раз падкрэсліваем, што беларусы здольныя эксперыментаваць, і нашыя айцішнікі, нашыя спецыялісты, і наша здольнасць у самых складаных умовах ствараць крэатыўныя, нечаканыя рашэнні, гэты пашпарт пацвярджае. Другая задача – гэта палітычная. І палітычна ўжо цяпер гэты дакумент мае рашэнне. Як толькі мы пачынаем гаварыць пра пашпарт у некаторых краінах, яны кажуць, а можа быць, мы лепш зробім 10-гадовыя пашпарты замежніка для вас усіх? Раді Бога! Калі ласка, давайце вырашаць. То бок ужо цяпер ускосна частка праблемаў яна вырашаецца толькі тым, што гэты праект пачаўся. Мы спадзяемся, што гэты пашпарт таксама раскажа і беларускую гісторыю. Тое, што сотні тысяч беларусаў праз рэпрэсіі вымушаныя выехаць з Беларусі. Не могуць атрымаць дакументаў, не могуць атрымаць пашпарты замежніка і прыцягне, безумоўна, увагу да Беларусі ў свеце. І трэцяе, гэта практычны. Ён складаны, але ён будзе напрацоўвацца. І я ўпэўнены, што крок за крокам ён будзе набываць новыя магчымасці і новыя даваць бенефіты сваім уласнікам. І чым больш будзе выдадзена пашпартоў, тым больш у нас будзе аргументаў пры размовах з замежнымі палітыкамі казаць, што гэта важна для беларусаў, таму што тысячы беларусаў, 5-10 тысячаў атрымалі гэтыя пашпарты, яны верыфікаваныя, і ім патрэбная магчымасць легалізавацца, атрымаць ВНЖ і ўрэшце рэшт падарожнічаць. І, безумоўна, мы будзем працаваць з нашымі праектамі «Новая Беларусь», «Лічбавая Беларусь», «Тры кіты», іншымі, каб гэты праект таксама даваў доступ да дадатковых сервісаў і магчымасцяў. З аднаго боку, гэта пашпарт замежніка, а з іншага боку, гэта ідэнтыфікатар
актыўных удзельнікаў беларускай дэмакратычнай супольнасці. Ужо шмат зроблена, я не буду пералічаць, таму што мне сказалі, што ўжо трэба ехаць на сустрэчу з міністрамі еўрапейскіх справаў, дзе будзе таксама прэзентавацца і абмяркоўвацца гэты праект. Але першае, бяспека самае важнае, і не будзе выдадзены першы пашпарт, пакуль не скончыцца аўдыт GDPR. Гэта зойме яшчэ некалькі тыдняў. Але мы ўжо сёння пачынаем прыём перадзамоваў. На сайце беларускага пашпартнага цэнтру ўжо цяпер адкрыты збор заявак. За гэты час вы праходзіце верыфікацыю, падаеце заяўку, і як толькі вы атрымліваеце пацвярджэнне, прызначаеце час і праз тыдзень атрымліваеце дакумент. Мы пачынаем нарошчваць гэтую базу, гэтую працу, выдаваць дакументы, не чакаючы афіцыйнага прызнання. Таму што, каб стварыць істотную колькасць базы дакументаваных грамадзян Беларусі, зойме пэўны час. Пашпартны цэнтр працуе ў Вільні, але ў перспектыве, безумоўна, задача адкрыць яго і ў Польшчы, і ва ўкраіне па магчымасці. І наступныя крокі. Я ўжо завяршаю, таму што час ляціць. Перадзамовы адкрываем сёння. Да 31 сакавіка завершацца ўсе неабходныя аўдыты, і гэта была, у тым ліку, першая і галоўная крытыка пашпартнаму праекту, як будуць захоўвацца дадзеныя, які не трапяць на рукі рэжыму. Перамовы з уладамі мы вядзем да канца лета, да жніўня, і мы ўжо будзем мець адказ і разуменне, дзе ў якіх краінах які прагрэс па статусе пашпарта. Наша задача, каб да канца года пашпарт быў унесены з тым ці іншым статусам у базу еўрапейскага звязу. І адкрыццё іншых пашпартных цэнтраў будзе залежыць у тым ліку ад працы адвакацыйнай і ад таго, як пойдзе праца пашпартнага цэнтру. Дырэктар пашпартнага цэнтру Марыюс Гудзелайцес, ён пачаў гэтую працу ў жніўні. Калі да жніўня гэта ўсё была размова пра канцэпт, пра ідэю, зараз, калі мы пачалі рэалізоўваць, мы сутыкнуліся з рэальнасцю. І вельмі добра, што цяпер над пашпартным праектам працуюць прафесіяналы, людзі, якія працавалі ў гэтай сферы, працавалі ў іншых краінах. І я ўпэўнены, што гэты праект, ён стане нашым ноу-хау, і я думаю, што ён стане яшчэ адной дэманстрацыяй таго, што беларусы здольныя знаходзіць выхады ў самых складаных сітуацыях і што беларусы здольныя ствараць гістарычныя прэцэдэнты. Сёння мы заклікаем вас рэгістравацца, падаваць заяўкі на перадзамовы для пашпарту. Памятайце, што гэты пашпарт ён не мае фінансавання з боку Вашынгтона ці Бруселя. Тыя людзі, якія падтрымлівалі гэты праект, гэта прыватныя данаты і прыватныя фонды. І гэта ваш праект, это наш з вами праект, і ён патрабуе дадатковай падтрымкі, калі мы хочам зрабіць яго сапраўды паспяховым. Яшчэ раз дзякуй вялікі. Заўжды трэба з нечага пачынаць. Давайце зробім усё магчымае, каб гэты праект стаў нашым супольным поспехам. Дзякуй, жыве Беларусь! Дзякуй, Франак! Поспехаў. Итак, зараз на гэтай сцэне Фёдор Паўлюченка, журналіст, галоўны рэдактар Reform News. Калі ласка. Гэта распачынаем мы блок медыа. Сюды будуць выходзіць тыя, каго вы ведаеце і ведаеце іх у твар. Калі ласка. Аплодысменты. Так, канешне. Вітанне ўсім, спадзяюся, мяне чуць. Ведаеце, дзякуй, што запрасілі сюды, але мы ў нашай рэдакцыі спрачаліся, ці трэба журналісту ісці на палітычнае мерапрыемства, ці ўвогуле гэта патрэбна, каб беларускія журналісты неяк удзельнічалі ў такіх палітычных мерапрыемствах. Ну і складана душніць пасля такіх натхняльных выступаў, але я паспрабую, выбачайце, калі ласка. Справа ў тым, што я хацеў паразмаўляць, распавесці, я лічу, што гэта тая самая аўдыторыя, якая павінна пачуць гэта. Можа, гэта простыя рэчы, але мы кожны раз, кожны год сустракаемся з гэтай праблемай. Хто такія журналісты, для чаго яны, што яны робяць? Шмат, напэўна, на гэтай секцыі буду шмат казаць пра тое, што журналісты, медыа – гэта чацвёртая ўлада, што мы уплываем на штосьці. Але, ведаеце, адказ зараз мой такі.
беларускія журналісты не з'яўляюцца зараз чацвёртай уладай. Нават ва ўсім свеце яны таксама страчваюць гэтыя паўнамоцтвы. Праблема ў тым, што гэта было раней. Безумоўна, медыа, сродкі масавай інфармацыі, яны былі ўладай, яны ўплывалі на грамадства. І ўплывалі чаму? Таму што была платформа, праз якую яны дастаўлялі контент, быў якасны контент, які знаходзілі журналісты, перапрацоўвалі, рабілі яго больш прывабным для спажывання, і людзі карысталіся гэтым. І гэта быў бізнес, вялікі бізнес. То бок, медыа маглі самі сябе фінансаваць, медыа рабілі якасны контент, і медыа збіралі аўдыторыю, яны ўплывалі на грамадства. Безумоўна, гэта частка ўлады. Што адбываецца зараз? Некалькі дзён таму я ўбачыў пост Маска, і, ведаеце, на мой погляд, гэта ўсё тлумачыць. Гэта не тое, што вы падумалі, гэта не ад сэрца да Марса яго выхадка, але быў яшчэ адзін пост. Пра тое, што кожны зараз з'яўляецца журналістам і медыа. І вось гэта насамрэч не тое, што праблема, гэта добра, але атрымліваецца так, што мы размазалі вось гэтую ўладу паміж платформамі, паміж рэдакцыямі, журналістамі і паміж бізнесам. І зараз журналісцкая рэдакцыя, яна не можа зарабляць сама насамрэч. Яна не мае платформы, яна працуе на іншых платформах. І яна застаецца ей толькі працаваць над інфармацыяй, над якаснай інфармацыяй. Чым мы зараз адрозніваемся ад звычайнага блогера, ад усіх вас? Я насамрэч не маю адказа, але можна патлумачыць. Магчыма, толькі тым, што мы гэтым займаемся больш прафесійна. Я лічу, што эту простую думку трэба зразумець. Мы зараз, я кажу пра тое, што журналісты беларускія, яны і насамрэч ва ўсім свеце. Гэта адна з самых уразлівых катэгорый грамадзянскай супольнасці. Таму што мы страчваем грошы, мы страчваем уплыў, мы страчваем платформы, ўсё больш інфатэйменту, ўсё больш нейкіх чутак, плётак, а прафесійная інфармацыя, яна не цікавая. Яна цікавая толькі тым, хто прымае рашэнне, і ён хоча быць цвярозым. Вось я лічу, што мы яшчэ можам страчваць больш уплыву, таму што мы не павінны падабацца. Я ведаю, што і журналісты вам усім, насамрэч, тут шмат актывістаў, палітыкаў, мы не падабаемся, таму што мы робім такую працу, якая можа вас пакрыўдзіць, нешта там зламаць у вашай канцэпцыі, паказаць вас не такімі, якія вы ёсць. Але ведаеце, гэта як ёсць вечарынка, людзі выпіваюць алкаголь, і павінен быць адзін чалавек, які будзе цвярозым вадзіцелем, які дапаможа ўсім астатнім прыехаць дадому. Вось я лічу, што журналісты, беларускія журналісты, увогуле журналісты, гэта якраз тыя, насамрэч, не вельмі прыемныя людзі, не вельмі, магчыма, цікавыя, якія павінны дапамагчы грамадству заставацца цвярозым. Ці не рабіць памылак, не рабіць памылак. Ну і апошняе. Выглядае ўсё песімістычна. Я спадзяюся, што мои калегі, якія тут будуць выступаць, яны больш аптымізму дададуць. Але лічу, што грамадства зараз, нашае грамадства, павінна падтрымаць менавіта журналістаў, павінна падтрымаць людзей, якія працуюць з гэтай дакладнай інфармацыяй, каб разумець, што адбываецца. І лічу, што выйсці магчыма, гэта рабіць з журналістаў такіх вядомых асобаў, каб яны нарошчвалі, кожны з іх нарошчваў свой бренд, а не былі закладнікамі той ці іншай пляцоўкі, той ці іншай платформы. Спадзяюся, прыклад Белсату, насамрэч, шмат нам расказаў пра тое, што можа быць з незалежнай журналістыкай, калі яна становіцца часткай палітычнай гульні. Дзякуй за тое, што паслухалі, ну і спадзяюся, вам не спадабалася гэта. Дзякуй вам, спадар Фёдор. Яшчэ раз. Фёдору, калі ласка. Гэта было не душна, гэта быў такі душ халодны і вельмі патрэбны. А зараз тут на сцэне Таццяна Мартынова, стваральніца руху «Хопіць баяцца», лідар фракцыі «Хопіць баяцца» ў Коордынацыйнай радзе, палітычная блогерка і грамадская дзеячка, голас беларусаў ва ўкраіне. Таццяна Мартынова, пад вашыя апладысменты.
Белорусы достойны лучшего и слушать больше музыки, чем слов. Больше пения птиц, а не лязганье тюремных засовов. Больше детского смеха, а не взрослых жалоб. Но давайте будем честны. Разве только белорусы достойны этого? А украинцы? А те мои друзья из российской оппозиции, которые где-то здесь, в этом зале, не вижу вас. Вы где-то здесь. Спасибо, что вы с нами все это время. А грузины? Сакартвела гаумарджос. Арцевидаквитит ардапринебен. А американские, которые сегодня, возможно, тоже останутся без денег, без грантов, без каких-либо возможностей зарабатывать на активизме. Меняются времена, господа. Все меняется. Мы не уникальны. Наша ситуация не уникальна. Сегодня ко мне подошли друзья и спросили: Таня, у вас у белорусов это что? Митинг или концерт? Я говорю, знаете, у нас у белорусов такая уникальная ситуация. У нас всегда митинг, потом концерт, или концерт, потом митинг. Ну, тут как карта ляжет. Причем у лукашистов то же самое. Они проводят учения и потом хор Министерства обороны. Оно всегда так. Это какая-то наша, наверное, уникальная черта, что мы не можем ни спеть, мы не можем ни что-то рассказать, мы не можем не обойтись без какого-то легкого хотя бы бульбасрача. И это уже всегда митинг. Если вы зайдете на какой-то стрёмный пост в Фейсбуке, в комментарии там будет всегда митинг. А потом песня. Потому что обязательно кто-то выложит: вот это уже было в Ютубе, вот вам ссыль. Но мы не уникальны. Точно так же ведут себя украинцы во время войны. Точно так же ведет себя российская оппозиция, которая тоже пересралась все со всеми. И что? Я думаю, что мы сегодня вместе с вами со всеми должны вспомнить две вещи важных, которые вытягивают меня все эти годы. Это первое наше 2020 года. Белорус, белорусу, белорус. Мы забыли про это. Мы перестали быть евреями, ребята, которыми мы были в 20-м, когда только по нашему синему паспорту мы делали все друг для друга. И второе. Очень все любят притчу на, да, вот там кольцо Соломона, и это пройдет. Нет, есть вещи, которые не проходят. И которые не пройдут при вашей жизни, при моей жизни. Но есть одна фраза, которая всегда вытягивает меня. Сейчас я хочу вам ее подарить. Неважно, насколько вам плохо или насколько вам хорошо. Так будет не всегда. Готовьтесь к тому, что будет или лучше, или хуже. И поэтому несите деньги к своим. Помогайте своим. Помните, что тогда они помогут вам. Я хочу, чтобы сегодня все услышали. Мы разбросаны по всему миру. И только мы можем друг друга вытащить, даже если мы никогда не вернемся домой. Спасибо. Гэта была Тацяна Мартынова. А чаму не было некай такой файнай пафоснай музыкі на сыход? А зараз ваши аплодисменты. Гурт Крыві, Крыві для вас. Трэба паграмчэй, паграмчэй. Давайте так, трэба падтрымліваць. Ось яны цудоўныя, калі ласка. Грамчэй, грамчэй. Гурт Крыві! О, класс! В большом карагодику девочки гуля, люли мои люлюшки,
девочки гуля. Доброго молодчика бранили руга. Люли мои люлюшки бранили руга. Пуховую шапочку с головочки сбил. Люли мои люлюшки с головочки сбил. Белую рубашечку наем разорвал. Люли мои люлюшки наем разорвал. Пошел добрый молодец, пошел ты заплакал. Люли мои люлюшки, пошел ты заплакал. На что меня мамочка на горе ради. Люли мои люлюшки на горе ради. И старые, и малые семя не нялю. Люли мои люлюшки семя не нялю. Семя не любят, звуки прогонят. Люли мои люлюшки, звуки прогонят. Люли мои люлюшки, люли мои люлюшки, люли мои люлюшки, люли мои люлюшки, девочки гулял. Дякую. Весна чуха, балбачуха, ворон крача, сирокоча. Ворон крача, сирокоча, девка плача, замуж хоча. Весна чуха, балбачуха, ворон крача, сирокоча. Ворон крача, сирокоча, девка плача, замуж хоча. Девка плача, замуж хоча, не крач ворон, не крачеся. Не крач ворон, не крачеся, не плач, девка, не плачеся. Деткам по яєчку, старим бабкам по києчку, старим бабкам по києчку, молодым девкам по вяночку, малым деткам по яєчку, старым бабкам по києчку, старым бабкам по києчку, молодым девкам по вяночку.
Дякуй. Дякуй, дякуй. Летела стрела, даю доль села. Ой-ли, ой-люли, даю доль села. Убила стрела добромолодца. Ой-ли, ой-люли, добромолодца.
Дякую. Дякую. Браво! Беларусы годны лепшага. Живе Беларусь! Гэта гурт Крывін. Давайте громчэй, громчэй. Дякую вам, дякую, гэта было цудоўна, шыкоўна. Вось такія песні павінны гучаць на чыгуначным вакзале, а не тое, ну, разумееце, аб чым я. Працягваем блок медыа. Сустракайце, Сцяпан Буціла, журналіст, заснавальнік медыа-праекта «Нехта». Пад вашы воплескі. Калі ласка, громчэй. Добрый день, шановные сябры, добрый день. Дякую вялікі ўсім, што прыйшлі, таму што хочацца сказаць штосьці вельмі важнае для ўсіх, і зараз я растлумачу чаму. Пакрысе. Эту заставку со Светланой Тихановской и Павлом Латушко в главной роли каждый день смотрит 2 миллиона человек. Каждую минуту 1000 человек смотрит наш контент. И так несколько лет. Не надоело, спросите вы? Не надоело ни нам, ни им. Даже наоборот, я бы сказал, что интерес к свободе, к правде, к переменам, он растет. Только на каналы «Нехта» ежедневно заходит и следит за ними 10 миллионов человек, и 5 миллионов просмотров в месяц у нас есть из Беларуси на разных платформах. Люди хотят знать правду, но правда — это то, что в Беларуси является преступлением за 150 километров на восток отсюда по прямой линии. Это уже то, за что дают, к сожалению, не награды, а сроки. Только представьте себе, 4-е место по количеству заключенных журналистов сегодня занимает Беларусь во всем мире, среди 200 стран. За решеткой люди, которые никого не убили, ничего не ломали и в целом ничего не украли, кроме раздутого у самолюбия. Правда, это то оружие, которое наносит урон режиму и помогает разрушать высокие муры системы. Кирпичи, стены из лжи и страха. Именно поэтому режим называет правду преступлением. Поэтому журналистов называют экстремистами, читателей пособниками, а слова угрозой для целого государства. Что уж там говорить, «Нехта» была признана террористической организацией в Беларуси. И все 5,5 миллионов наших подписчиков, соответственно, тоже. Ее участники, простят меня, Талибан и, не знаю, Хизбалла, но по праву мы крупнейшая террористическая организация в мире. И, кстати, всем, кто... Спасибо. Всем, кто сейчас нас смотрит и слушает, тоже добро пожаловать в клуб, как соучастники. Но не переживайте, все это работает лишь в вымышленном лукашенковском мирке, огороженном, изолированном лепрозории с закрытыми границами. И заразить своей идеологией без идеи они хотят каждого, до кого только дотянутся посиневшие щупальцы. В этом году на пропаганду решили потратить $52 миллиона в рублях. Конечно же, бюджет «Нехта» в 1700 раз меньше, но в топе YouTube-каналов из Беларуси мы лидируем. Если бы не шорты, которыми СТВ забивает эфир, то мы были бы на первом месте. В общем-то, не по количеству, а по качеству мы и лидируем. Но суть в том, что бюджет очень сильно отличается. И вот на вершине топа YouTube-каналов наравне с государственными просто правда ценнее, чем любая дорогая пропаганда, ее не арестует. Никто не арестует. Радует, что, кстати, в топ-10 каналов входит уже гораздо больше независимых наших ресурсов. И наша задача сделать так, чтобы мы, зелененькие, хорошие, на стороне правды, добра, входили в топ-5. Мы можем это сделать и можем помочь. YouTube — это не просто цифры, это вторая по популярности платформа после государственного телевидения в Беларуси по поглощению, потреблению информационного контента. На самом деле это очень важно, потому что, в отличие от ГосТВ, это то, где есть независимая реальная информация. На первом месте в белорусских трендах в декабре было наше видео о том, как власти скрывали поломку на БелАЭС и перенесли выборы на месяц раньше. Нас читают, нас смотрят, в том числе через VPN, нас пытаются избегать сторонники Лукашенко, но даже у них это не совсем получается. Вот в последнее время, когда разную информацию в интернете смотришь, видеоролики, всплывают различные вбросы и провокации от наших беглых, особенно на YouTube. Смотреть на откровенную ложь, дезинформацию вообще нет никакого желания. Надо с ними бороться. Надо бороться, ограничивать вот их болтовню.
Ну, к сожалению, ограничивать не получается, точнее, к счастью для нас и к сожалению для них. Вообще, события, происходящие в Беларуси и за ее ближайшими пределами, мы освещаем по всему миру и уже стали самым популярным информационным каналом на русском языке в YouTube, обогнав даже и собрав аудиторию месячную больше, чем телеканал «Дождь». Это первый белорусский ресурс, который смог выйти на столь широкие международные охваты. И мы хотим больше рассказывать про свое и поддерживать своих. Безумоўна, мы з Беларусі не губляем наших каранёў, але наш контент громко и гордо звучит на разных языках, including English on X and YouTube. W tym też mówimy po polsku, skoro jesteśmy w Polsce. Спілкуємося навіть часом українською в редакції, бо понимаем друг друга с полуслова, ведь наши идеи не имеют границ, а говорим мы все на одном языке фактов и правды. Говорят, журналистика — это четвертая власть, но в Беларуси, как мне кажется, а, наверное, так и есть, это первая после Лукашенко, именно поэтому он столько внимания уделяет СМИ, столько говорит с журналистами, провластными и не только. Давайте поддерживать независимые медиа, блогеров, создателей контента, ведь многие из них, как и Нехта, сейчас делают лишь 10% из того, что могли бы, имея больше ресурсов. Ну, а мы пока идем работать дальше, и вместе с вами обязательно сделаем так, чтобы одни из следующих наших видео новостных выглядели как-то так. Но пока смотрите наш новый клип «Гаагский трибунал» про Лукашенко на канале Нехта. Спасибо большое, и продолжаем оставаться на связи. Живе Беларусь! Браво, браво! Ну, класс, класс. Самый популярный русскоязычный медиапроект. Давайте еще раз поаплодируем. Это был Степан Путила. А наступным на этой сцене Алексей Диковицкий, кіраўнік проекта «Беларусь Tomorrow». Есть и такое. Разумеете, человек не выйдет, покуль вы не поаплодуете. Ну так трэба робить. Выйдзе. Прывітанне ўсім. Так сціхла это зараз. Ну, все подумали, пэўна, Дзікавіцкае выпусцілі, он со сваім металам зноў тут зараз будзе ўсіх катаваць. Справа зусім у іншым. Па-першае, рады ўсіх бачыць. Чаму Ван Хейлен? Я сёння раніцай паглядзеў, якія гістарычныя, так сказать, даты. Вось 26 студзеня, што адбылося ў светнай гісторыі? Дзе там грамадзянская вайна ў Штатах, там гэта ерунда ўсё. Выбраў дзве. Першая, гэта 70 гадоў таму нарадзіўся Эдді Ван Хейлен, выбітны гітарыст. А 25 гадоў таму, чвэрць стагоддзя таму, пэўна, уже мала хто пра гэта памятае, было абвешчана аб стварэнні саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Дык вось, калі Эдді Ван Хейлен памер, я смуткаваў. Калі скончыць сваё жыццё, сваё існаванне гэтая саюзная дзяржава, я перажываць не буду. А чаму я ўзгадаў пра гісторыю? Таму што тут крыху раней на сцэне казалі пра тое, што маўляў, пакажам усім, што беларусы здольныя ствараць гістарычныя прэцэдэнты. Дык вот я чамусьці перакананы, што 26 студзеня, і это не вялікае нейкае эга, так і будзе. Гэта не толькі тое, што зараз адбываецца, якое завецца нібыта галасаваннем. Гэты дзень будзе запісаны як дзень, калі была ўпершыню так публічна шырока прадстаўленая ідэя праекту «Беларусь Tomorrow». Чаму? Бо это гістарычны прэцэдэнт. Таму што зараз мы завемся стрімінгавай платформай, якая ўжо ёсць, якая вяшчае на спадарожніку. І што гэта такое? Гэта месца, дзе збіраюцца паволі ўжо частка сабраныя беларускія незалежныя медыі. Навошта? Каб яны маглі быць усе ў адным месцы. Захоўваючы свае брэнды, захоўваючы свае маркі, захоўваючы сваю рэдакцыйную палітыку, але каб яны былі ў адным месцы даступныя кожнаму беларусу, кожнаму чалавеку, ў прынцыпе, на свеце, хто мае доступ пакуль што да спадарожніка Hotbird. Бо гэта яшчэ важней у сітуацыі такая, як сёння. Калі абмежаваны доступ да інтэрнэту ў Беларусі, вы ўключаеце і бачыце, каго вы там бачыце. На сённяшні дзень вы можете там пабачыць Маланка медіа, можете пабачыць Еўрарадыё, Мост медіа, праекты, звязаныя з «Зеркалам», з нашай Нівай, беларускім расследавальскім цэнтрам і гэтак далей. Гэта каля 15
партнёраў. Чаму гэта важна? Па-першае, самааб'яднанне. Тыя, хто працаваў у медыях, добра ведаюць, што не заўсёды беларускія незалежныя медыі любяць адно аднаго. Але тут яшчэ што важна. Кожная медыя мае сваіх гледачоў, чытачоў, слухачоў. Кожная медыя мае сваю рэдакцыйную палітыку. І беларус атрымлівае карціну свету, карціну падзеяў у краіне, у свеце вачыма гэтых розных рэдакцый. Бо адна рэдакцыя, якая б яна не была, няхай яна будзе самая разумная, хай гэта будзе CNN, нехта, Еўрарадыё, ці яшчэ, невядома, неважна хто, але адна рэдакцыя гэта не 15 рэдакцый. Все-таки карціна свету будзе шырэйшая. Яшчэ адно, 20 гадоў таму, 15, а нават 10 гадоў таму, каб стварыць відэаконтент, добры відэаконтент, трэба было мець вялікія дарагія студыі, камеры, абслугу і гэтак далей. Я не кажу, што зараз гэта не патрэбна. Патрэбна, але відэаконтент цяпер ствараць значна лягчэй. І гэта робяць усе. Вот я таксама магу зараз выцягнуць, да, відэо націснуць, і у меня ёсць відэаконтент. Дык вось патэнцыял праектаў, которые робяць паволі відэаконтент, нельга згубіць. Нельга згубіць. Трэба ўзяць гэтыя кавалкі. Хтосьці робіць размовы, хтосьці падарожжы, хтосьці кулінарнае шоу, хтосьці гумар, хтосьці мульцікі. Сабраць, прычесаць прыгожа, паставіць у сетку вяшчання і паказаць у адным месцы. Навошта гэта? Яшчэ адна прычына, а яна менавіта такая, што калі гэтыя муры, пра которые казаў Сцёпа, рунуць, а яны раней ці пазней рунуць, дык патэнцыял вытворцаў відэаконтенту нельга згубіць. Ён, гэты патэнцыял трэба выкарыстаць дзеля таго, каб стварыць беларускае, мультымедыйнае, шматплатформавае, грамадскае тэлебачанне. Бо розныя рэдакцыі, паўтаруся, маюць рознае бачанне свету, розных гледачоў, адказваюць на розныя патрэбы гледачоў. Дык вось, усе разам мы зможам адлюстроўваць і патрэбы грамадства. Што мы можам даць? Мы даем цяпер магчымасць доступу да большай аўдыторыі, ніякіх блакад. Мы таксама можам дапамагчы, так сказать, падказкай, добрай радай, бо часам, каб зрабіць відэаконтент лепей, не трэба нейкіх вялікіх інвестыцыяў. Трэба паправіць святло, трэба паставіць камеру ў іншым месцы, трэба папрацаваць з голасам. І гэта мы ўсё прапаноўваем нашым партнёрам. Тых, хто яшчэ не далучыўся, заклікаем далучыцца. Ну і дзякуй за запрашэнне. Жыве Беларусь! Дзякуй! Дзякуй вам. На гэтым скончыўся блок медыя. Блок медыя скончыўся. І зараз тое, дзеля чаго мы тут усе з вами збіраемся. Тое, чым знакамітая Беларусь сваёй салідарнасцю. Сустракайце, Андрэй Стрыжак, кіраўнік Байсол. Андрэю можна і грамчэй папляскаць у далоні. Асабліва тыя, хай пляскаюць, каго ён эвакуяваў. Сябры, я рады вас бачыць сёння. Я рады вас бачыць штодня. Я рады вас бачыць у выглядзе тых людзей, якія заходзяць на наш веб-сайт baisol.org і робяць нашу салідарнасць справай. Гэта вельмі громкае слово, якое заўсёды вельмі гучна гучыць, асабліва тут, на польскай землі, бо у свой час менавіта слово «салідарнасць» зрабіла сучасную Польшу Польшай. У нас ёсць усе шансы, і мы вартыя, мы годныя, мы маем права на тое, каб жыць лепш ужо сёння, і каб жыць лепш ужо заўтра, паслязаўтра і як мага даўжэй. Беларусь — гэта такі праект, гэта такая справа, якая можа быць даўжэйшая за нашае жыццё, якая можа быць не сёння, а заўтра і паслязаўтра такой, як мы яе сабе марым. Пра гэта трэба таксама памятаць, што далёка не ўсё, што мы хочам з вами разам зрабіць, рэалізуецца сёння. Але гэта не значыць, што мы не павінны гэта рабіць. І салідарнасць — гэта адна з тых падстаў нашага грамадства, адна з тых асноў, на чым усё гэта пабудавана і што робіць нас беларусамі. У мяне заўсёды ёсць адзін такі прикол, які я распавядаю людзям, якія хочуць зразумець, а чаму менавіта салідарнасць — гэта адметнасць беларусаў. Я кажу, скажыце, калі ласка, ці ёсць у вашай мове спецыяльнае слово для салідарнасці?
А у нас у беларусаў ёсць гэта талака. І нікому не трэба тлумачыць тых, хто зараз сядзіць тут у зале з беларускімі пашпартамі, яшчэ, можа быць, не тымі чырвонамі, што прэзентаваў Франак, але нікому не трэба тлумачыць, што такое талака. Гэта калі ўсе разам збіраемся і робім штосьці для агульнай карысці альбо для таго, каб дапамагчы чалавеку, які трапіў у беду. І фонд беларускай салідарнасці гэта проста адна з праяваў гэтай вельмі важнай справы. Але не толькі пра салідарнасць я сёння хацеў бы з вами пагутарыць. Ёсць 3 слова на літару «С», якія для мяне асабіста важныя і якія з'яўляюцца часткай пабудовы маёй уласнай асабістасці. Гэта свабода. Першае. Свабода нас усіх ад таго, каб нас катавалі, каб нас прымушалі рабіць тое, што мы не хочам. Зараз я звяртаюся да тых беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры краіны. Вас сёння прымушаюць, заганяюць на гэтыя ўчасткі. Вы все памятаеце, што нават калі вы туды пайшлі, вы не з'яўляецеся саўдзельнікамі гэтага злачынства, таму што вас вымусілі. Тое, што ўнутры вас, яно застаецца пры вас. Ніхто гэта не адбярэ. На шчасце, дзяржава яшчэ пакуль не ўмее залазіць нам у галовы і прымушаць нас думаць тое, што мы хочам. Таму свабода як галоўная каштоўнасць. Другое «С» – гэта справядлівасць. Без справядлівасці, без грамадства, якое пабудаванае на праве, на тым, што ніхто нікому не можа зрабіць штосьці не па праве, ніхто не можа сказаць часам не да законаў, можа быць пабудаваная сапраўдная сучасная дэмакратычная Беларусь. І трэцяе слово – гэта салідарнасць. І з гэтых 3 «С» складаецца ўсё тое, што для мяне, а я думаю, што і шмат для каго, для вас, з'яўляецца каштоўнасцю, тое, на чым пабудаванае нашае жыццё. Я вельмі ўсцешаны тым, што літаральна пару дзён таму мы абвесцілі збор для Еўгена Брыцько, ягонай дачкі Касіі Брыцько, і мы сабралі амаль 12 000 еўра на тое, каб яна атрымала шанец бачыць сваё жыццё ўласнымі вачыма. Ва ўсіх колерах, ва ўсіх магчымых праявах. І я ўсцешаны, я рады таму, што вы таксама паўдзельнічалі ў гэтым. І штодня вы творыце беларускую салідарнасць. Вы робіце са слова справу. Дзякуй вам вялікі за гэта і за тое, што далучаецеся, за тое, што застаецеся ў гэтым шыхце. За год гэта прыблізна 25 000 чалавек. Проста ўявіце сабе, не гледзячы на ўвесь той прэсінг, не гледзячы на тое, што зараз тыя ГБшнікі, якія глядзяць гэты эфір, скрыжэчуць сваімі зубамі і думаюць, як гэта ўсё задушыць, 25 000 чалавек штогод далучаюцца да справы беларускай салідарнасці толькі праз наш фонд. А колькі людзей, якія далучаюцца яшчэ да розных маленькіх ініцыятыў. Я бачу, як гэта робіцца ва ўсёй дыяспоре, як людзі пачынаюць розныя справы, маленькія, вялікія, сярэднія. Рабіце, калі ласка, рабіце гэтага больш. Таму што гэта і ёсць падстава нашай устойлівасці, гэта ёсць падстава нашай будучыні. Таму што праз салідарнасць мы даказваем тое, што нам не ўсё адно, што кожны з нас мае значэнне. І ў гэтым ёсць розніца паміж дзяржавай і паміж намі, бо дзяржава спрабуе давесці да нас, што вы все вінцікі, вы нічога не вартыя. Кожны з вас нічога не варты без пашпартоў. Мы не будзем даваць вам пашпарты. Ёсць пашпарты? Канешне, справа дыскусійная, ці ён будзе працаваць так, як ёсць. Мы з Франкам пра гэта таксама часта размаўляем, але гэта таксама нашая справа. Як мы гэта ўсё зробім, так яно і будзе. Ніхто не будзе рабіць гэта за нас. Так што рабіце, ставайце разам і будьце ў гэтым шыхце і не здавайцеся. У самых складаных сітуацыях, калі вам хочацца апусціць рукі, зрабіце гэта толькі для таго, каб троху іх разняволіць, а потым падняць іх зноў і разам з нашымі кулакамі, нашай моцай ісці далей. Дзякуй вам усім. Дзякуй, Андрей. Жыве Беларусь! Жыве Байсол. Ну, малайчына, Стрыжак. Надалей на гэтай сцэне грамадская палітычная дзеячка, дэлегатка фракцыі моладзевы наступ у каардынацыйнай радзе, былая палітзняволеная Алана Ебрэ-Марыям. Калі ласка, пад вашыя апладысменты. А мне кажуць, не зыходзь з кадра, каб нешта на сцэне адбывалася, пакуль выходзіць спікерка. Пастаім, пачакаем. Калі ласка. Дякую. Забыла пульт. Прывітанне ўсім, рада ўсіх бачыць. У апошнія 5 год мне прыйшлося пасталець. І канчаткова прызнаць, ёсць не толькі чорнае і белае. Зараз мне амаль 28 год. І у 20-м годзе, у лістападзе, я апынулася за кратамі, і тады мне было 23. Холад, боль, жахі, катаванне. Каб выжыць, мне прыйшлося яшчэ лепей
зразумець людзей. І панцыр недаверу сфармаваць для таго, каб людзі меня не падманулі. Тым больш людзі, якія знаходзяцца ўнутры сістэмы. Аднойчы ў калідоры турмы я сустрэла выпадкова чалавека, ён аказаўся адвакатам. Мы пазнаёміліся з ім, а пасля апынулася, што ён да мозгу і костак абажае Лукашенка. Як часта бывае, у калонію да мяне перасталі пускаць адваката, старога адваката. А гэты новы чалавек, якога я сустрэла ў калідорах турмы, ён адзіны, хто змог прарвацца да мяне, калі на мяне завялі новыя крымінальныя справы да 12 год зняволення. У такія моманты я думаю, што мы не такія розныя на самой справе. І нягледзячы на палітычнае непаразуменне, гэты чалавек стараўся для мяне, клапаціўся, і тады яго моцная падтрымка здавалася мне дзікай, бо нават некаторыя члены сям'і адвярнуліся ад мяне і перасталі падтрымліваць, сказалі, што я сама села ў турму. Мы самі прызначаем сабе ворагаў. Мы дзелім беларусаў на такія і не такія. Але тады чым мы адрозніваемся ад рэжыма Лукашенка, калі можам сказаць, што людзі, якія маюць супрацьлеглае меркаванне, яны не маюць права на існаванне, і людзі не маюць права на адсутнасць меркавання. Мы забылі, што пабудаваць дыялог з тымі, з кім мы не згодныя, не нападаючы на іх, не лічачы ворагамі, гэта нармальна. Бо гатоўнасць да дыялогу – гэта прыкмета цывілізаванасці і даросласці. Мы зараз можам з вамі спрачацца, маю я рацыю, ці не маю, ці гэта агулам, можа быць, траўма пасля зняволення. Але каму як не гісторыя нас рассудзіць. У часы Першай сусветнай вайны на Заходнім фронце была вельмі распаўсюджаная з'ява, яна вядома як каляднае перамір'е. Нямецкія і англійскія салдаты падчас раства на нейтральнай зоне пачыналі гуляць футбол, хаця яны толькі нядаўна забівалі адзін аднаго. Абменьваліся падаркамі ў акопах, праз акопы, прабачце. Яны дзяліліся адзін з адным навінамі, размаўлялі, старалі адзін аднаго паразумець і нават хавалі людзей разам. Всё гэта нагадвае нам, што дзеля людзей мы павінны шукаць ту самую чалавечнасць, дыялог і мір. Я упэўнена, што зараз у зале ёсць людзі, якія прытрымліваюцца стратэгіі «змагаемся, ціснем, пакуль не зруйнуем рэжым». І гэта вашае права. Але мы ў 4 гады ўжо ў стагнацыі, і нічога не змяняецца. І думаю, што гэтая стратэгія ўсё ж такі не спрацавала. Супрацьлеглая стратэгія – гэта капітулюем, распускаем дымсілы і прызнаем сваю, паразу. Але таксама гэтая стратэгія не гучыць як штосьці эфектыўнае. Я не думаю, што ні вы, ні беларусы ў Беларусі, ні дэмсілы пагадзяцца таксама з гэтай стратэгіяй. Як бы две крайнасці, паміж імі быццам бы нічога няма. Але, гледзячы на той бок ракі, мы не заўсёды бачым мост проста перад намі. І наш мост – гэта дыялог. Трэба прызнаць, што абодва бакі адказныя за гэтае падзяленне нацыі. Канешне, той бок, які разгарнуў рэпрэсіі, ён нашмат больш адказны. Але дыялог для вырашэння гэтага падзела грамадства, ён не значыць, што мы прызнаем сваю паразу, ці што мы адмаўляемся ад поглядаў. Я не адмовілася ад сваіх поглядаў. Я дагэтуль не прымаю гвалта, забойств, бесчалавечага абыходжання. Я не смагу выбачыць людзей, якія катавалі мяне, катавалі беларусаў, беларусак, якія парушалі міжнароднае права, урываліся ў іншыя краіны і вырашалі, што хтосьці не мае права на існаванне проста за нейкай прыкметы.
мы з беларусамі, з звычайнымі беларусамі не такія розныя. Як часта мы гаворым, ёсць прыхільнікі Лукашэнка і нейтралы, але і астатнія беларусы, беларускі, канешне, але яны не Лукашэнка. Мне здаецца, што мы ўсе хочам аднаго – міра, суверэнітэта, будучыня для нашых дзяцей і развіцця нашай краіны. Мы аб'яднаныя па чалавечых каштоўнасцях, а не па палітычных поглядах. Мне здаецца, што толькі у беларускіх сем'ях магчыма, каб у адным пакоі сидзела маці і глядзела тэлевізар, прапагандысцкія відэа Лукашэнка, а ў іншым пакоі суседнім сидзеў бацька, які мог глядзець экстрэмісцкія каналы, YouTube, незалежныя СМІ чытаць. І пасля яны едуць разам, выхоўваюць дзяцей, смеюцца з жартаў адзін аднаго. І гэта абсалютна натуральна, таму што ёсць рэчы вышэй за ідэалагічнае непаразуменне. І гэта любоў і сям'я. Мы бачым гэта па бацькам, якія стомленыя пасля працы носяць перадачкі сваім дзецям палізняволеных. Мы бачым гэта па людзям, якія 28 гадзін стаяць на мяжы, проста каб адзін дзень пабачыць сваіх дзяцей і правесці з ім час. Мы бачым гэта і па людзях, якія абсалютна з рознымі поглядамі збіраюцца за адным сталом, каб адсвяткаваць штосьці і стараюцца быць разам, не гледзячы ні на што. Таму што сям'я ў нас адна, іншай не будзе. Ці значыць гэта, што мы павінны адмовіцца ад будучай адказнасці для тых, хто нас катаваў, біў, ці выбачыць усіх? Нет, не думаю. Але наша барацьба пачыналася не для таго, каб выгнаць кагосьці з дому, каб застацца там аднымі. Мне здаецца, што тады, калі дом будзе пусты, у ім проста не будзе будучыні. Калі мы застанемся падзеленыя, мы все, абсалютна все, прайгралі. Дыялог з чалавека з дзяржавай – гэта дэмакратыя, а дыялог чалавека з чалавекам – гэта шлях да дэмакратыі. І я жадаю нам стаць на гэты шлях. Дзякуй вялікі за ўвагу. Дзякуй вялікі, Алана. А зараз мы працягваем блок салідарнасці тут, на гэтай сцэне. Вячеслав Касінераў, праваабаронца, дысідэнт Бай. Дзякуй, што вы ўжо зразумелі, што трэба грамчэй і мацней сустракаць тых, хто выходзіць на сцэну. Всем привет! Сегодня немножко настройтесь на науку. Хорошо. В 80-х годах предыдущего столетия ученые начали исследовать судебную систему Америки и увидели такую вещь, как шум. Оказалось, что за одни и те же действия одного человека могут посадить на годы, даже десятилетия в тюрьму, а другому еще куда дадут штраф и отпустят. И это делали люди, которым штат какой-то или вся страна доверила власть распоряжаться жизнью, судьбой человека. Как так происходит? Ученые были в шоке, когда узнали, что в зависимости от того, сколько времени прошло после того, как судья пообедал, он был склонен, например, если он голоден, он был склонен давать большее количество лет или больше склонен был сажать человека в тюрьму. А человек, который покушал, он себя чувствовал довольно хорошо и поэтому давал более мягкие наказания провинившимся. Дальше было интереснее. В других странах тоже занялись этой темой. И оказалось, что, например, если ты просишь убежища, и в этот день просто жарко, невыносимо жарко, то, скорее всего, в убежище тебе откажут. Так тоже происходило с рядом судей, которые, там тысячи выборка было судей, которые давали убежище или не давали в США. В Израиле были похожие исследования и так далее. Да, еще один эксперимент провел Бенджамин Либет. И суть этого эксперимента была в том, что
человеку подключали электроды к голове и говорили просто вот двигай рукой или не двигай рукой. Результаты эксперимента всех ошеломили. Оказалось, что мозг человека принимает за какое-то время 200 сотых секунды, тысячных получается, до того, как человек делает какое-то действие. Последователи Либета засунули уже человека в МРТ и сказали, нажимай на кнопку или не нажимай. И получилось так, что мозг на самом деле уже решает за нас, как мы будем себя вести. И мы только потом это осознаем. До сих пор нейробиологи, различные антропологи используют эти исследования этих людей как доказательство того, например, что свободы воли, возможно, не существует. Ну и к чему я сейчас вообще это рассказываю? Я рассказываю это к тому, что наше «я», то, что мы воспринимаем как некое целостное сознание, это на самом деле результат того, покушали мы сегодня или нет, выспались мы сегодня или нет, где мы последнее время жили, чем мы дышали, что мы пили, как мы жили у мамы в животике, какая у нас наследственность и прочие факторы. И, соответственно, решения мы принимаем, плохие или хорошие. И мы сейчас видим, что происходит в Беларуси. Режим кровожадный, используя людей, он вытягивает их из тюрем, изнеможденных, десоциализированных, лишенных нормального питания, лишенных витамин, лишенных просто общения банального. И пытается показать их, что вот смотрите, они критикуют вас, они уже отказались от всего и так далее. Мы должны понимать, что у этого всего есть простая биологическая основа. То, что человек говорит там, это, скорее всего, не то, кто он в принципе есть, или точно не то, кем он хотел бы быть. Довести человека до такого состояния довольно просто на самом деле, как оказалось. Белорусская система — это прямая наследственница НКВД. У них были десятилетия на то, чтобы изучить, как можно человека привести в состояние просто упадничества категорического. И это то, что делает сейчас режим. То есть тут пару просто картинок того, что вы можете видеть, то есть как это просто давлеет над человеком постоянно. И вот тут как бы я хотел бы сказать о том, что делаем мы, в принципе, все тут. Каждый из вас, кто участвует там, в гражданском обществе, кто участвует в инициативах помощи, мы пытаемся поддерживать биологическую основу того, что формирует «я» человека. Именно то «я», то его целостную картину бытия, в которой существует свобода, демократия, справедливость, солидарность. Если человека этого лишить, то есть и все эти ценности тоже как бы будут постепенно разрушаться. И они хотят, чтобы мы боялись. Они показывают нам людей, которые раньше были как бы героями нашего движения, на которых мы, возможно, равнялись, хотим равняться. И они показывают, вот что мы можем сделать с этими людьми. Посмотрите, бойтесь. И на самом деле, наверное, мы должны ужаснуться. Я в ужасе. Но не так, как они хотят. Мы должны понимать, что весь наш ужас должен лежать в плоскости того, как низко может пасть диктатор, который отдает такие приказы. Насколько он напуган, что единственное средство, которым он может защитить свою власть дальнейшую, это прямой какой-то физический террор. Насколько несостоятельны его идеи, насколько глупы и комичны его тезисы. То есть вот это, наверное, нас может ужаснуть. И то, что есть люди, довольно много, которые готовы исполнять вот эти бредовые указания сумасшедшего деда. И начал я свою презентацию, как бы и выступление со слов Игоря Линевича из его книжки «Еду в Магадан». «Я все равно победил». И вот тут я просто привожу эту более полную цитату. И хотел бы просто представить людей, которые имеют ресурс на то, чтобы быть собой, быть целостными, сохранять свои идеалы, независимо от того, что с ними происходит. Даже в заключении, даже в изоляции, даже в самых ужасных условиях. Давайте будем смотреть на них как на некий пример, идеал того, к чему нам следует стремиться. Спасибо. Дякую. Працягваем блок солідарнасці. Сустракайце Андрей Гнёт, рэжысёр, журналіст, экс-палітвязень. Апладысменты. Рэжысёры, яны ж это любяць, калі ім паапладуюць крыху. Круто выступил. Круто выступил.
Фон зрабіце, каб ён працаваў. Дзякуй вялікі. Усе стаміліся трошкі. Я ведаю, што і вы стаміліся тут у зале. Я б таксама прысеў. Але, што я кажу, я толькі выйшаў. Першы раз я апынуўся на людзях у лютым 2024 года. Это быў мой першы публічны выступ, калі я сказаў сваё імя, прозвішча і тое, што я зрабіў. Я вось стаяў вот так, і на рускай мове я сказаў: «Здравствуйте, уважаемый апелляционный суд Белграда». Праз 10 месяцаў я быў у радыкальна іншай сітуацыі. Я стаяў на сцэне залы швейцарскага люцэрна і мовіў ужо па-ангельску. Good evening, ladies and gentlemen. Right now I'm pretty sure that you're asking yourself, who is this guy? І вось зараз, нарэшце, больш чым праз год, я атрымаў магчымасць сказаць: «Вітаю вас, мае родныя беларусы». Дзеля мяне гэта быў доўгі шлях. Вось гэтыя все словы былі ў маёй галаве. І нарэшце мы пабачыліся ўжывую. І ведаеце, калі б не выдак, я б тут жывым, напэўна, і не стаяў. Таму дзякуй вам вялікі, шчыры дзякуй за тое, што вы мяне выратавалі. Who is this guy? Кто я для вас таки? Мы не знали друг друга до прошлого лета. И до этого лета тоже не знали. Я быў абсалютна схаванай персонай, чалавекам у цені, усю праўду, пра якога не ведалі нават некаторыя блізкія сябры. Спартовец Созбай, мой сябра, які зараз знаходзіцца ў гэтай зале, ён называў мяне неулавімы мсціцель. Я нават зараз пазначаны так у яго тэлефоне. Але калі чалавек апынуўся ў бядзе, то няма ніякай розніцы, хто ён такі, знакаміты ці не. Беларуса трэба было ратаваць, і мы гэта зрабілі. Владзімир Маляўка, таленавіты беларускі дызайнер, зрабіў налепку «Андрей гнёт сістэму». Так вось я хочу сказаць, што мы з вами разам сагнулі дзве сістэмы, сербскую і лукашэнкаўскую. Мы перамаглі. І гэта не цуд, абсалютна не цуд. Гэта наша нацыянальная адметнасць, на мой погляд, бо яна ў нас ёсць. Але гэтую адметнасць трэба яшчэ мацаваць, бо сярод нас таксама ёсць тыя самыя 3%. Дык вось, калі я сядзеў за кратамі з іншаземцамі, яны мяне пыталі: «Хто вы наогул такія беларусы, у чым ваша адметнасць?» Шчыра кажучы, спыталі б яны мяне нешта больш простае, бо мы шукаем нашу адметнасць стагоддзямі, і я не такі вялікі эксперт у гэтым. Але у мяне было шмат часу, каб над гэтым паразважаць, і я, здаецца, нешта знайшоў. Нешта такое, калі беларус, беларусу, беларус. Я вось думаю, а што было б, калі б на маём месцы апынуўся нармальны беларус? Бо я ж ненармальны. Такі звычайны беларус, які саромеецца камеры, не мае досведу, як даваць інтэрв'ю, не мае досведу, як размаўляць з паліцэйскімі і дыпламатамі, весці сацыяльныя сеткі, які, хутчэй за ўсё, яшчэ і маральна зламаны. Я мяркую, што, канешне, быў бы гамон, але вось тут патрэбна наша салідарнасць і дапамога. Таму што, ведаеце, я хачу, каб мы ўсе ядналіся і рабілі ўсё магчымае і немагчымае, каб ратаваць сваіх. Не чакаючы, што паранены чалавек будзе налева і направа паказваць свае раны ці вымаліваць дапамогу, бо параненаму цяжка і так. Я часта бяру прыклад з Ізраіля. За жыццё свайго грамадзяніна яны гатовыя зрабіць і аддаць усё. Што гатовыя аддаць мы? Гэта цяжкае балючае пытанне, якое датычыцца і нашых палітвязняў. На што мы гатовыя пайсці, каб вызваліць закладнікаў? Тут таксама патрэбная наша салідарнасць. Для мяне жыццё і лёс кожнага беларуса, кожнага чалавека – гэта найвялізная каштоўнасць. Ды і наогул жыццё чалавека – гэта найвялізная каштоўнасць. Я ведаю зараз гэта як ніхто іншы, бо я амаль што гэтае жыццё не страціў. Пра салідарнасць, гэта не міф, я ведаю яшчэ з нашых каранёў. Як казала моя бабуля,
Разам і бацьку біць лягчэй. Бараніваць Бог біць роднага бацьку, але мы ведаем каго. Таму, даражэнькія, трымаемся адзін аднаго, і я ўпэўнены, што так мы пераможам. Нават калі вы стаміліся, мы ўсе стаміліся, але, паслухайце, гэта нармальна, жыццё нас да такога не рыхтавала. Яшчэ я прагну дзеля кожнага з нас свабоды, і гэта вельмі важная тэма. Свободы размаўлять на родной мове, свободы разговаривать на любом другом иностранном языке, чтобы выходить за границы локальной бурбалки. Например, AI в социальных сетях не дружит с белорусским, но зато мы дружим сами, белорусы, с AI и другими языками. We need freedom to speak in any available language to spread information about our Belarus around the world. Потому что только международное сообщество может дать нам достаточно сил и ресурсов для победы. Потому что разом и бацьку біць лягчэй. Мне вельмі баліць за нашу свободу. Вельмі баліць. Потому что гэтай свободы с кожным днем становится ўсё меней. Беларусы унутры сваёй краіны не свабодныя зусім. Але беларусы ў выгнанні таксама не свабодныя. Вот амаль все ў гэтай зале люди, ну будем шчырыя, вы не свабодныя. З кожным днём усё больш і больш. Я таксама. Звычайны паляк, літовец, серб наўпрост зараз паляціць па справах ці вандраваць у Турцыю, Марокко, Індыю, Афрыку, сотні іншых краінаў. А куды можам спакойна паехаць мы? Нам намалявалі мапы, якія дакладна паказваюць, наколькі прыкра мы абмежаваны ў сваіх чалавечых правах. Всеобщая декларация прав человека, 1948 год, статья 13. Каждый человек имеет право свободно передвигаться и выбирать себе место жительства в пределах каждого государства. Мы згубили свою краіну не назаўсёды, я ўпэўнены, але пакуль згубілі. Але зараз мы губляем іншыя краіны свету. Глобус дзеля беларусаў чамусьці іншы, чым для другіх людзей. Ён робіцца маленькім, але чаму? У чым мы вінаватыя? Можа быць, мы нацыя, якая не вартая свабоды? Я так не думаю. Невялічкая па міравых маштабах, нікому не патрэбная аградыктатура зрабіла несвабоднымі беларусаў унутры краіны і зараз распусціла свае шчупальцы па ўсяму міру, па ўсяму свету. Гэта абсурд, з якім мы ні ў якім разе не павінны мірыцца. Даражэнькія мае палітыкі, калі мы дамовіліся з Сербіяй, і яна мяне адпусціла, то і з іншымі краінамі мы можам дамовіцца, каб беларусаў ніхто не чапаў. Ці мы не верым самі ў сябе? Я веру. У 19-20 стагоддзі яўрэям дазвалялі знаходзіцца толькі на пэўных тэрыторыях, а іншыя месцы краіны былі для гэтай нацыі пад забаронай. Черта аседласці. Мы чыталі гісторыю, мы з вами адукаваныя, і мы не можам паўтарыць памылак прошлага. Я лічу, што ніякай для беларусаў черты аседласці. Я не пагаджуся на гэта ніколі. Я згубіў сваю свабоду, але я знайшоў нашу адметнасць. Я ўпэўнены, што я яе знайшоў. Гэта вельмі высокі кошт, але інакш я, напэўна, не ведаў бы, на што я спасобны і на што спасобны вы. Калі паглядзець праўдзе ў вочы, то кожны з вас таксама за нешта заплаціў. Я хачу, каб кожны з вас разабраўся і знайшоў за што. Я дакладна ведаю, што мы моцныя. Не на словах, а на справах. Мы рэальна можам. І мы, беларусы, вартыя большага. Мы вартыя, перш за ўсё, свабоды. І мы вартыя людзьмі звацца. Жыве Беларусь! Чакаем, пакуль мяне адсюль выкінуць. Андрей, так калі ласка, вы ж вольны чалавек, вы можете самі сыходзіць. Да я не ведаю, якія у вас тут каманды. Дякую, давайте, аплодисменты, гэта быў Андрей Гнёт.
Шановне господарство, ми працягваем сённяшні форум, і зараз буде блок про роўныя правы. На сцене Євген Бридько, громадянський активіст. Складаныя часы вымагаюць складаных задумаў. Ведаеце, я той чалавек, які ведае, хто гэты свет не дзеліць на белае ці чорнае. Гэта не робяць невідушчыя. Я хочу вам распавесці, чаму мы належыць у час невызначанасці вучыцца ў нас, невідушчых людзей. Можна яшчэ і гэта падглядзець. Вітаю, шановне господарство, я Євген, шматдзетны бацька. Дзякуючы вашым высілкам моя дачка атрымала магчымасць выратаваць свой зрок. Моя сям'я застанецца ў гісторыі, атрымаўшы радасць ад фонда, які кімсьці там абвешчаны экстрэмісцкім. Знаходзячыся ў эміграцыі, калі мы даведаліся пра тое, што перад намі ёсць такая вялікая пагроза, вельмі хацелася трапіць у адчай, легчэй і нічога не рабіць. Але дачка, і гэта вымагала сабрацца, знайсці клініку, знайсці магчымасць пазычыць вялікія для нас грошы і паралельна з гэтым звярнуцца да фонда. Літаральна ў гэтыя хвіліны за 3 тыдні все разам сабралі 105% з таго, што нам было патрэбна. 105%. Гэта вам. Тым, хто гэта зрабіў. У гэтыя хвіліны дачка працягвае праходзіць постаперацыйныя працэдуры, а днямі мы вернем пазыку. І гэта першы мой пункт, чаму належыць вучыцца ў людзей з асаблівасцямі, прасіць дапамогі. Прасіць так, каб не адчуваць сябе вінным, не адчуваць сябе залежным, а адчуваць сябе чалавекам. Таму што дапамога – гэта не слабасць ці сіла. Дапамога – гэта годнасць. На сённяшні дзень няма магчымасці з адкрытых крыніц даведацца пра дакладную колькасць людзей з інваліднасцю ў нашай краіне. Яшчэ менш такой магчымасці ёсць даведацца, колькі такіх людзей знаходзіцца ў вязніцах. І яшчэ менш мы ведаем пра тое, колькі такіх людзей трапіла ў міграцыю. А вось гэта нам належыць даведацца і зрабіць па адной простай прычыне. Таму што наш досвед людзей з асаблівасцямі ў выгнанні ён дужа патрэбны. Кожны наш кейс можа стаць грунтам, каб дапамагчы падрамантаваць, падладзіць міжнародныя нормы па правам абароны людзей з інваліднасцю. Кожны наш кейс мы кожны ведаем вельмі добра, адчуваем вельмі добра на сабе, што ўжо не працуе, а што проста патрабуе узгаднення. Наш гэты досвед, як беларусаў, вельмі патрэбны, прынамсі еўразвязу, і нам у нашай будучыні дакладна. Ужо нават на сёння тыя законы, якія прымаюцца ў нашай краіне датычна людзей з асаблівасцямі, яны выглядаюць, напісаныя яны добра, то бок яны маюць фармальную частку. Застаецца толькі адно – якасць чалавека. Таму што добрая структура, інфраструктура, добрыя законы – гэта амаль не ўсё, ці далёка не ўсё. Набагата больш трымаецца на якасцях чалавека. Добразычлівасць, ветлівасць, здольнасць заўважаць іншага – гэта тое, што з цягам тэхнічнага прагрэсу дужа сыходзіць і адсоўваецца ў бок. У той час, пакуль весь свет у якасці побыту, у побытавым існаванні жыве ў візуальнасці, мы слухаем. Вось, напрыклад,
Зараз вакол мяне ёсць экраны, я пра гэта ведаю. На гэтых экранах ёсць тэзы, якія я зараз прамаўляючы таксама ведаю. А да гэтага і праз пару хвілін, калі настане мая будучыня, я стану слухачом, што змяшчаецца на экране, мне будзе недасягальным. Так адбываецца кожны дзень, калі я прысутнічаю на онлайнах, дзе прэзентуюцца экраны. Узгадайце, калі ласка, вашы апошнія ці не сильна апошнія онлайн, калі дакладчык у каго-небудзь спытаў, ці зручна чытаць экран. І гэта толькі таму, што мы не дбаем пра тых, хто слухае, а якасць чалавека заўважаць іншага – гэта слуханне. Дарэчы, у нашай мове слова «пачуць» аднакарэнное з «адчуць». І гэта ведаеце чаму? Толькі таму, што слухаць – гэта не пра словы, а гэта адчуваць. З кім ты, хто з табой размаўляе, што ён табе кажа і навошта ён гэта робіць. Штодня мы з вамі адмаўляемся слухаць, таму што мы стаім у чарзе выказацца. І ў гэтых сваіх прамовах мы прагнем быць зразумелымі. Але зразумець, каб цябе зразумелі, для гэтага трэба штосьці зрабіць. Зладзіць умовы. І калі мы, напрыклад, пакідаем без каментару тое, што прадэманстравана на экранах, мы дакладна пакідаем без інфармацыі людзей, якія не здольны былі прачытаць. Больш таго, у кожнага з нас ёсць досвед. Мы ведаем, што з дзецьмі трэба размаўляць на іх мове. Зараз, знаходзячыся ў выгнанні, кожны з нас шукаў дарогу. І ў мінака спытваў, і мы прыбегалі да агульнай мовы, напрыклад, ангельскай. Чуць – гэта важна, яшчэ больш важна зладзіць умовы, каб цябе пачулі, і такім спосабам ладзіць, закладаць грунт узаемапаразумення, якога нам так усім не хапае. Таму чуць – гэта тая якасць, слухаць – гэта тая якасць, якую належыць вучыцца ў неведушчых. І апошняе, пра што я хацеў на што звярнуць увагу, калі неведушчы чалавек збіраецца выйсці па сваіх справах, ён заўжды мае 2, 3, 5 планаў, як ён будзе ажыццяўляць крокі да сваёй мэты. Планаў да сваёй мэты бывае багата. Мэта адна. І абмяркоўваць, чый план лепшы, чый спосаб дасягнення мэты лепшы, гэта марная трата часу і высілкаў. Давайце памятаць, што мэта ў нас з вамі адна, а доўгія дарогі дадому у кожнага свая. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Євген. Яшчэ раз, калі ласка, ваші аплодысменты. І сустракайце на гэтай сцэне Паша Джежера, дырэктарка ЛГБТК плюс Хаус. Магчыма, зараз вы падумалі, што гэта такое і чаму яно трымае вясёлкавую пагоню з вечніцай жаночага пола ў руках. Што ў яе ў насу і навошта ўвогуле гэтая вясёлкавая пляма на нармальным івенце беларускай апазіцыі. Ну што ж, давайте паспрабуем пазнаёміцца і зразумець, чаму нашыя змаганні непадзельныя.
Мяне зовут Паша Джижора. Я палецкая квир-актывістка і дырэктарка арганізацыі ЛГБТ «Хаус». Магчыма, вы не ведалі, але 17 траўня адзначаецца сусветны дзень барацьбы з гамафобіяй. Раней у Беларусі была вельмі цікавая традыцыя на гэты дзень. Амбасада Великабрытаніі ў Менску вывешвала вясёлкавы сцяг, а наша МВД штогод за гэта яе асуджала. А яшчэ 17 траўня гэта мой дзень нараджэння. Таму я часта жартую, што выбара станавіцца ці не станавіцца квір-актывісткай у мяне ўвогуле ніколі і не было. Але ў пэўным сэнсе, на жаль, гэта не зусім жарт. Калі ты беларуская квір-персона, як унутры краіны, так і ў эміграцыі, ты часта сутыкаешся з тым, што каб захоўваць для сябе чалавечае аднашэнне іншых людзей, цябе трэба пастаянна змагацца. І што цябе таксама пастаянна трэба змагацца за тое, каб тыя, хто засталіся ўнутры краіны, мелі ўсю неабходную дапамогу. І гэтыя змаганні варта працягваць незалежна ад таго, наколькі дужа на цябе цісне квірфобія рэжыма, квірфобія грамадства ды квірфобія ўнутры цябе. Мы, ЛГБТК плюс персоны Беларусі, заўжды былі неад'емнай часткай нашага народа. Мы заўжды змагаліся за дэмакратыю, за свабоду і за незалежнасць нашай краіны. Нягледзячы на тое, што паралельна з гэтым змаганнем, якое мы вялі, нам заўжды прыходзілася выдаваць дадатковыя сілы на тое, каб адстойваць свае правы ў тых сферах, пра якія звычайныя беларусы нават не думаюць. Нам прыходзіцца змагацца за тое, каб мець магчымасць мець у пашпарце сваё рэальнае імя, свой рэальны гендер. Нам прыходзіцца змагацца за тое, каб мець магчымасць аднойчы калі-небудзь заключыць шлюб з каханым чалавекам, каб мець магчымасць абсалютна нармальна завесці дзяцей, каб не сутыкацца з дыскрымінацыяй, каб не атрымліваць пагрозы з ранняга падлеткавага ўзроста і каб банальна не быць забітымі за нашу ідэнтычнасць і за нашае каханне. Я памятаю, як у Берасці, дзе я нарадзілася, маёй сяброўцы, трансгендернай дзяўчыне, пагражалі падпаліць дзверы. Я памятаю, як у Бярозе, дзе я вырасла, мне рэгулярна пагражалі, што мяне заб'юць ці пакалечаць проста з-за таго, што з 11 гадоў я была адкрытай квір-персонай, якая не пераставала праяўляць сябе, незалежна ад таго, наколькі мне было страшна, балюча ці адзінока гэта рабіць. Я памятаю, як некалькі гадоў таму у Празе я ранкам упершыню ў жыцці ў прамым эфіры каментавала законапраект супраць ЛГБТК плюс персон, а дакладней самую першую навіну пра яго. І яшчэ я вельмі добра памятаю апошні прайд у Варшаве, дзе арганізоўвала беларускую групу. Мяне вельмі здзівіла, што там было вельмі мала прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сіл, вельмі мала актывістаў і арганізацый па-за межамі квір-кам'юніці. Бо мы, беларускія ЛГБТК плюс персоны, заўжды актыўна падтрымлівалі беларускі дэмакратычны рух. За 6 гадоў палітычнага актывізма і за амаль 5 гадоў з апошніх выбараў я сутыкнулася з аграмаднай колькасцю дыскрымінацыі, нянавісці. Я шмат разоў чула ад беларускіх квірфобаў, што нібыта маё змаганне за правы чалавека дыскрэдытуе нашыя дэмакратычныя сілы. Я часта чую пра тое, што зараз нібыта не той час, каб змагацца за правы ЛГБТК плюс людзей. Але я лічу, што пытанне правоў чалавека – гэта тое пытанне, якое ніколі нельга адкладаць на потым. Менавіта таму я заклікаю ўсіх беларусаў і беларусак, незалежна ад іх пола, гендера і арыентацыі, падтрымаць сапраўды дэмакратычныя змены ў Беларусі. Талерантнасць – гэта навык, які магчыма і варта развіваць, каб аднойчы мы ўсе маглі жыць у нашай краіне у камфортным і здаровым грамадстве. Я таксама заклікаю нашыя беларускія дэмакратычныя сілы падтрымаць нас адкрыта і ўпэўнена ў барацьбе за нашыя правы. Таму што зараз у Беларусі квір-асоб саджаюць проста за тое, кім яны з'яўляюцца. Людзей праслядуюць і садзяць у турмы, катуюць, ім пагражаюць проста за тое, кім яны нарадзіліся. І гэта нельга ігнараваць. Калі ласка, не прагінайцеся пад рэжым, не бойцеся таго, што напішуць прапагандысты. Гамафобы – гэта меншасць. Не трэба думаць, што калі ад вас адвярнуцца яны, ад вас адвярнуцца ўсе. Мы, ЛГБТК плюс персоны Беларусі,
не першы год падвергаемся мэтанакіраваным рэпрэсіям. І, магчыма, некаторыя з вас ведаюць, што адзін з законапраектаў нават прызнаў нас, простых беларусаў і беларусак, парнаграфіяй. І гэта поўны абсурд, і мне вельмі шкада, што гэта адбываецца ў маёй любімай краіне прямо зараз. І я вельмі спадзяюся, што ў наступныя 5 гадоў мы пабачым больш неабходнай нам падтрымкі ў свой адрас, каб мы змаглі больш эфектыўна змагацца за нашыя правы. Я, як і наша арганізацыя ЛГБТ Хаус, хочу сказаць адну рэч. Мы гатовыя зрабіць усё магчымае, каб ЛГБТК плюс персоны ўнутры Беларусі і ў эміграцыі мелі ўсю неабходную падтрымку, незалежна ад таго, што адбудзецца пасля выбараў. А беларускім квір-персонам я жадаю сказаць толькі адну рэч. Вы не адны. Калі ласка, калі вам патрэбная дапамога, звяртайцеся да нас. І памятайце пра тое, што таго, што вы проста жывеце сваё так ці інакш квірнае жыццё у сучасных абставінах, ужо больш, чым дастаткова, каб змяняць гэты свет да лепшага. І памятайце, пакуль жывеце вы, жыве Беларусь. Жыве Беларусь! Дзякуй! Гэта была Паша Джижора, дырэктарка ЛГБТК Хаус. Так, не спыняйцеся, гэта ўжо для наступнай спікеркі Александра Ханевич, як яна пра сябе кажа, пенсіянерка-блогерка. Калі ласка. Александра! Мы вас чакаем. Лепшая блогерка ў свеце проста. Вітаю вас, шановныя сябры. Вельмі дзякую, што запрасілі мяне і далі магчымасць выказаць тую боль, якая ў маём сэрцы. І не толькі ў маём. Плакаць не буду. Я не журналіст, я не палітик, я простая белорусская пенсионерка. У меня без 1 месяца 40 лет непрерывного трудового стажа. 12 из них я отработала во вредных условиях труда на заводе «Химволокно» по первому списку. Как в песне Кикабидзе «Мои года, мое богатство». Другого не имею. До ухода на пенсию, как я сказала, работала на химическом предприятии более 30 лет. Потому что изначально после школы я работала на обувной фабрике. Как у всех, работа, дети растили. По профессии я техник-механик. Работала все время на рабочих должностях. Иногда заменяла мастера. Моя жизнь перевернулась в 2020 году. Первое, что я увидела, когда задержали в моем родном городе Тихановского. Ну и, конечно, я на всех уровнях начала, где могла выступать, говорила, что там чистой воды подстава, что человека, никакого милиционера он и пальцем не тронул. Ну вот вышло так. Мое задержание было 9 августа. Я шла домой, ни на какие акции, никуда, потому что у нас отключили интернет, мы даже не знали, что делается в городе. Но меня задержали, я увидела, как тянут парнишку вниз головой. Я бросилась, даже не успела подумать, бросилась его вырывать. Ну, конечно, нас понесли вперед ногами вместе с этим парнем. Тогда мне было 68. Посидела
15 часов в тюрьме. Прочувствовала это все на себе. Потом допросы не один раз и в Следственном комитете, и в КГБ, потому что после этого я начала выходить на протесты. Выходила, пока не заболела ковидом. Где-то убегали, 2 раза была задержана, штрафы давали, отпускали. Но так как я была председателем ветеранской организации «Химволокно», ко мне было более пристальное внимание, так как я должна была рассказывать, как мы хорошо живем. И лучший в мире Лукашенко. Я говорила обратное. Ну, говорила как есть. Вынуждена была выехать, и уже 5-й год, потому что меня предупредили, что иначе бы меня посадили. Выехала в декабре 2020 года. 5-й год живу в Польше. Первое время, когда я видела полицейского, я вздрагивала, но потом спокойно. Или синенький бусик, то же самое было. И очень обидно за тех белорусов, которые и здесь, кто приехал, тоже тяжело. Не все так быстро адаптируются. Там, кто остались, кто-то за Лукашенко. Ну, это ихнее право. А очень многие, и большинство, такие, которые не все могут выехать по разным причинам, и не всех и примут. И просто люди терпят и, как говорится, сидят как под веником. В эмиграции я встретила очень много замечательных людей. Я познакомилась с одним врачом, женщиной, которая оказалась моей землячкой, но выехала более 20 лет тому назад. Я здесь с сыном, и у моего сына проблемы были со слухом. Но сделали еще в Беларуси операции ему, и он стал слышать. И когда в одной из передач эта доктор увидела мое интервью, прослушала, и она мне написала, что приезжайте, пригласила в Международный центр в Варшаве, где она работает. И вот мой сын заработал по заболеваниям в Беларуси, на нашем предприятии. Там всегда было превышение шума. Ну, как всегда, у нас это все привирают. У нас все хорошо. Так вот и теперь хорошо. И там ему никогда не поставили профзаболевание. А здесь его поставили на учет, а потом этот институт, когда он отработает в Польше 5 лет, его возьмут под опеку. Вот так. И как я могу что-нибудь сказать на Польшу? Ничего. Благодарна полякам и литовцам, и вообще всем странам, которые приняли нас, вынужденных, бежать из своей родной страны. Но самая болезненная тема – это наши политзаключенные, которые в нечеловеческих условиях отбывают свои сроки, немыслимые, и очень многие по надуманным причинам. Статью для сына Бабарики Эдуарда искали 3 года. Нашли. Неуплата налогов. Но почему-то до этого, пока его отец не изъявил желание поучаствовать в выборах, никто этого не видел. Жили люди счастливо. Ну, а теперь сидят, и сроки ужасные. Много политзаключенных даже теперь 4 года продолжают, где-то выпускают немножко, но садят еще больше. Садят за какие-то лайки, садят за комментарии, садят за, за образу президента. И
таких же ему подобных лиц. Ну, кто-то что-то написал, даже если кому-то класс поставил. Это уже оскорбление. Но людей, которых убили во время мирных митингов в 2020 году, ни за одного человека никто не ответил. А убили ни одного. Вот как-то так живем. Человеческая жизнь – ограниченный ресурс, и его надо бы использовать на добрые дела. Я знаю, что говорю. Мне 72 года. И эта жизнь не всегда была легкая. И как мы его используем, этот ресурс? В эмиграции кто-то выживает, сталкиваясь с трудностями легализации, кто-то пустил свои корни и приносит пользу другим государствам. Лично у меня, я не скажу, что были большие какие-то трудности. Мне помогает молодежь. Спасибо ей за это. Замечательные ребята. А что ждет Беларусь? Что будет с национальным достоянием? Что будет с языком? Что будет с культурой, историей? Историю уничтожают. Ответить на этот вопрос может каждый, проанализировав свой прожитый день. С чем проснулись, о чем думали, что в приоритете. Всем знакома притча о венике. Когда он целый, его трудно сломать. Но разделив его на прутики, очень легко и просто сломать поодиночке. Так и каждый из нас в первую очередь думает о себе и о своих близких. Но личность не существует без общества. Ситуация очень печальная. В Беларуси выборы без выбора. В эмиграции мы как прутики. Нет законодательной базы, которая защищает белорусов. Белорусы достойны лучшего. Белорусы заслуживают жить в цивилизованной стране с человеческими законами. Законами, которые работают на процветание нации, защищают каждого независимо от его должности. И я верю, что наступит тот день, когда уйдет в прошлое фальсификации и притеснение белорусского народа. Я верю, что прутики соберутся в единое целое и создадут единый народ. Ничто более не разъединит нас. Белорусы годны лепшага. Живе Беларусь! Живе Беларусь! А что за статья? 23-34. Даже Новый год в этом году встречала в это время. Девчата меня не припудрили? Была бы я помоложе, конечно, я приехала вчера, а домой вернулась бы завтра. Можно дальше ехать. Все. Первый раз, но не последний. Начинает нравиться. 72 года, первая на палочке. Ой, дайте лучше тот. Терка Зельмер. И действительно, с этой терки вкуснее. Моя бабка готова. А теперь придется на диету садиться. Ну, в спортзале, может, сгоню. Отдай мне энергию свою, отдай! Лучше качаться. Какой я вижу! Наконец-то дошла ко мне! Увидела, приходила соседка Маня, сказала, что вы там с Польши с голоду помираете. Ничего у вас нету. И они верят же этому телевидению, вот эти бабки в деревне.
маю только фотографию на уголодне на Советской площади каля картонной Светланы. Хочу сказать, что в 70 лет жизнь продолжается. Оп. Настроение на весь день. Настроение на весь день. Гэта была Александра Ханевич. Давайте еще раз поаплодуем ей. Браво, Александра! І ў каментах потым ёй таксама напішыце ўсе гэтыя браво. Нас наперадзе чакае яшчэ эканоміка, навука, культура, але найперш, перш за ўсё, будзе музыка. Сустракайце Дзіма Нікановіч. Музыка павінна быць. Я знайшоў у паветры увасабленне тваёй прыгажосці, ды сабе не паверыў, нібы гэта мне ўсё падалося. На абшарах сусвету шукаў падабенства з табою, ды толькі ўсё марна. Ты слодыч і горыч, ты суша і мора, ты ява і мара. Ці то сум, ці усмешка на тваіх захавалася вусна. Нават лепшыя вершы пра цябе, калі скажуць, што схлусяць, запрашаюць гасцінна цябе на карціны. Ды дзе той мастак, што напіша твой казачны воблік, пяшотны, як воблака, як сонца і ціша. Не адшукаць ярчэй у свеце тваіх вачэй, як я даўно тваёй няволі. І не спаткаць цяпер, як і раней цябе, і не спазнаць цябе ніколі. Дні ляцяць, як аблокі, і лунаюць, як у карагодзе. Дзе ж знайсці шлях далёкі у краіну тваёй прыгажосці? Па вачах тваіх бачу паўночнае ззянне, ды хвалі далёкіх прастораў. Ты наканаванне, ты выпрабаванне, як шчасце і гора. Не адшукаць ярчэй у свеце тваіх вачэй, як я даўно тваёй няволі. І не спаткаць цяпер, як і раней цябе, і не спазнаць цябе ніколі. Сябры, кахайце адно аднога. Любіце, няхай усё будзе добра. Жыве Беларусь! Не адшукаць, і не спаткаць цяпер, як і раней цябе, і не спазнаць цябе ніколі.
Дякую. Сябры, мої пісні про любов і кохання. І наступна пісня так само про любов, але яна яшчэ і про усіх нас, про усіх вас. Летить зноў. Завея от самых святов насыпае дэталь заўзята. І снег, што ўначы прайшоў, ляціць зноў, ляціць зноў, ляціць зноў. Мне не дадзена, чым аднята, і марыш, каб стоп і знята. І думка да лепшых сноў ляціць зноў, ляціць зноў. Нешта файнае ў тым, як даць рады холаду, што за вакном. І ўсё добра ў жыцці аднак. О, гэты страчаны дом, новым мовам вучыцца мусіш, сціпла мовіць, што з Беларусі. І дэпрэсія з тых часоў ляціць зноў, ляціць зноў і зноў. Звычайны эскіз яднаць можа столькі людзей гадоў. І ўсё добра ў жыцці аднак. О, гэты страчаны дом, хай сувора вакол і зімна, але ў сэрцы адна радзіма. І з табой аж да палюсоў ляціць зноў, ляціць зноў, ляціць зноў. Дякую. Дякуй, гэта быў Дзіма Нікановіч. Дякуй, Дзіма. А мы працягваем, і як было абяцана раней, пачынаем размаўляць на важную тэму эканоміка. І, канешне, тут на гэтай сцэне Александр Кныровіч, прадпрымальнік, эканаміст, блогер, чалец Каардынацыйнай рады. Калі ласка, сустракайце. Добрый вечер, паважаныя гледачы. З вами Александр Кныровіч і праграма «Атмосфера» на Белсате. Гэта павінна пачынацца менавіта так. Добрый день, дорогие друзья. Вы на канале Кнырович План, и сегодня мы поговорим о каких-нибудь экономичных показателях. Сегодня мы не об этом, хотя знаете ли вы, что из Беларуси на данный момент запрещен вывоз картошки, яблок, капусты, цибули. Так ён забаранёны і менавіта ў бок Расіі, а на гэтым тыдні забаранілі вываз песка і чамусьці гэтых камянёў, якія на могілкі. Таксама забаранілі вольны вываз менавіта в бок Расіі. Але або всім гэтым вы зможаце паразмаўляць са мной, калі вы паглядзіце эканамічнае выданне. Сёння я хацеў бы паразмаўляць на значна больш сумную і значна больш сур'ёзную для мяне тему. Подзеленная нация, типа российскую, разделенная нация. Мария Зайцева погибла 17 января 2025 года на фронте в Украине. Ее фотография в 2020 году облетела весь интернет. Так выглядели последствия применения светошумовой гранаты против мирных протестующих в августе 2020 года. Не все из ее родных поддержали ее в августе 2020 года. И мне я бы хотел задать вопрос, как они чувствуют себя сейчас? О чем они думают сейчас? Белорусы в 2025 году – это разделенная нация. И дело не только в той половине миллиона, которая уехала, но и внутри страны социологические опросы фиксируют, что мы и сейчас очень по-разному относимся к нашему прошлому
и очень по-разному смотрим на наше будущее. И совершенно не важно, что завтра скажет ЦИК, потому что это точно будет не соответствовать реальному положению дел. Там будет 90%, 93%. Период выборов должен был стать временем, когда бы мы говорили о том, как мы вместе хотим жить в одной стране. Что нам нужно? Может быть, надо уже ввести суд присяжных? Может быть, время для того, чтобы отменить смертную казнь? Может быть, нам нужна профессиональная армия? А может быть, стоит выбирать уже напрямую мэра какого-нибудь города, я не знаю, какого города вам не жалко в Беларуси, Борисов, Барановичи или Мозырь. Вот Гомель, отлично. Гомель будет первым. Мы должны были об этом поговорить, но этого разговора, к сожалению, не случилось. И, конечно, про экономику. В прошлом году, это единственная экономическая цифра, в прошлом году экономика Беларуси выросла на 5%. Не в прошлом году, а за 4 года последних. Экономика Литвы выросла на 12%, экономика Польши выросла на 15%. Это означает, что отрыв только увеличивается. И, конечно, с этим нужно что-то делать. И, конечно, без серьезного открытого разговора ничего не произойдет. На этих выборах, к сожалению, его опять не случилось. Кто в этом заинтересован? Я абсолютно убежден, что и красно-зеленая Беларусь, и бело-красно-белая Беларусь, и та большая часть, которая там описана как нейтральная, те люди, которые озабочены в первую очередь безопасностью и благополучием своей семьи в финансовом смысле, что они точно готовы разговаривать между собой, что есть общие принципы уважения друг к другу, взаимопомощь, творчество, созидание. Я совершенно убежден, что это общие принципы всех белорусов, и что это хороший фундамент. Как многого мы достигли, как многого мы могли бы достичь. Я думаю, что белорусы – нормальная европейская нация, и, конечно, мы бы могли построить компании мирового уровня с нормальной европейской зарплатой, могли бы дать своим детям хорошее, качественное образование или дать всем доступ к медицинским услугам достойного качества. Я абсолютно убежден, что так могло быть, так должно быть, если бы просто не мешали. То, что происходит сегодня в Беларуси, я не думаю, что в этом заинтересованы рабочие. Я не думаю, что в этом заинтересованы врачи или в этом заинтересованы даже белорусские военные. И тем более убежден, что в этом не заинтересованы белорусские чиновники. Я думаю, что это люди, которые хотели бы заниматься продуктивной деятельностью, которая дает результат, а не вот этим всем. В этом заинтересована очень узкая группа людей, которая украла власть. К сожалению, пока это так. И не нужно дожидаться результатов завтрашних, которые объявит ЦИК. Белорусы уже проголосовали, 500 000 проголосовало ногами, переехав в другую страну. Те, что остались, проголосовали вот так, они проголосовали рождаемостью. Белорусы отказываются рожать детей в сегодняшней Беларуси. У нас наихудшие показатели за все время независимости, у нас наихудшие показатели по сравнению с нашими соседями, но если не взять в расчет воюющую Украину, в которой мы же сами, в общем-то, виноваты. И это на самом деле результат выборов, а не то, что завтра скажет Карпенко. И тем не менее я верю, я верю в то, что именно таков наш путь, что мы должны разговаривать друг с другом, что только так мы можем построить ту страну, в которой найдется место всем, независимо от того флага, под которым это происходит. Я в этом абсолютно убежден, верю и надеюсь, что таким будет наш путь. І яшчэ, ведаеце, я так вагаўся, выбіраючы, на якой мове размаўляць, але мне падказаў адзін чалавек. Учора ён намагаўся мяне абразіць менавіта з-за маіх поглядаў, менавіта з-за маіх вось гэтых думак, таму сёння я размаўляў з вами па-расійску, а гэта азначае адно, што мы павінны шукаць шлях, павінны шукаць адзіную мову і дамаўляцца паміж сабой. Іншага шляху няма, бо сёння, на жаль, мы падзеленая нацыя.
Дякую вам. Дякую, спадар Александр, дякую. Так, шановне спадарство, працягваем сённяшні форум. Было шмат чаго абяцана, але як мне падказваюць, ну так, мне так падаецца, это на кожным мерапрыемстве беларусаў пачынаюцца нейкія праверкі. Хвіліначку. Праверка так праверка. О, да, никто не аплодирует. Сидите, Ну, сидите. здравствуйте, да, не подскакивайте уже, не надо. Сидите уже, сидите. Сергей Николаевич. Здравствуйте. Сергей Николаевич, Да. зайдите сюда, пожалуйста. А что за музыка Что это такая за легкомысленная? Выключите там. Ну давайте еще раз здравствуйте. Здравствуйте. Как в детском садике с вами будем. Молодцы, хоть аплодируют, Сергей Николаевич. Ну да. Сергей Николаевич, смотрите, смотрю в зал и вижу непонимание у людей. Непонимание, кто мы. Кто мы? Вы забыли, кто мы? Давайте опять. Кто мы? Ответьте. Мы... Это Почти. правильный ответ. Но Молодец, это- мужчина. Это часто. Потом подойдете к нам. А вкупе с копом кто мы? Мы... Почти. Вы. Вот, правильно. Мы... Давайте прорепетируем. Мы. Вы. Еще раз. Мы. Вы. Мы. Мало ели каши пророщенной. А здесь в Польше тушенки хорошей Да. нету, видимо, да. Мы, вы, Наши но не наоборот. Не наоборот. Это нужно очень хорошо понимать. И мы пришли к вам с проверкой. С проверкой мы уже все проверили, все, что нам надо. Почему? Почему проверка? Нам поступали сотни и тысячи сигналов, писем от вас. Да, что мы приехали разобраться вот в белорусской культуре за границей. Потому что вы, не можете же, да, объективно. Нужна наша рука. Крепкая, мозолистая, волосатая рука нужна вам. И вот, да, смешно. И мы приехали с проверкой, и, к сожалению, она не в вашу пользу. Вот извините. Вот у нас конечно. марафон единства сейчас идет. Вы были вообще? Кто был на марафоне единства? Поднимите руки. Сергей Николаевич, лес рук, лес рук. Это очень зря, очень зря. У нас там весело. Там смаженки, там какие-то драники, колдуны, опять же, смаженки. И все это проходит в отапливаемых помещениях красивых, в дворцах республики. Там, знаете, там мрамор, позолота. Хорошие шторы висят. Хорошие шторы, ковры. А вот у вас что здесь? Пожарных извещателей нет. Огнетушителей нет. Ковры даже не расстелили. Брестские, витебские ковры. Ковры где? обязательно в учреждениях. Все самые важные вопросы под коврами же решаются. Вы Женщины что? молодые сидят, продует почку, потом будет всю жизнь лишить. Ну что это такое? Ой, Ну не знаю. опомнитесь, пожалуйста. Сергей Николаевич, это Вы что- же наши люди, вы что же по нам лбу? не чужие, понимаете? Что по лбу, что по лбу. Ладно, Сергей Николаевич, давайте дальше. Хорошо, вот мы сравнили, вот как у нас проходит мероприятие и у вас. Уже всем стало ясно, да? Да. А артисты, вот давайте сравним артистов. Ну вот у вас выступала Криви, группа, да? Хорошая, Хорошая. Но сравните с Хорошками. Это же Ну, Хорошки. сравните. Хорошки, беседа с баяном наперевес, Да. как хороший шаулинский монах, летает с кулисы в кулису. Да. Это же загляденье. А тут что? Или вот- Ла-ла-ла-ла-ла-ла, что-то вот попели, ушли. Давайте вот вы же любите Ливона, да? Вы любите этого исполнителя, Ну, мы барда. Вы читали, как называются у него песни? Вы читали? Да. Песня называется что-то «Ветреный, заветренный шар» какой-то у него. Что-то подуло куда-то, да. такой Легкие, непонятно про что песня, про сигареты, может быть. Или про женщин легкого поведения. Да. Или про другое, Сергей Николаевич. Тем более, что те курят. Или, конечно же, будет его самая любимая песня про 3 присмыкающихся. Это да. Понимаем, про что идет речь, да? Да, вот вспомнили, да? А еще ж надо, какой иезуитский мозг.
и ум у этого человека. Да. Замаскировал этих присмыкающихся под слово черепаха. И Да. поет, и все радуются. Ха-ха-ха. А давайте сравним с нашими песнями. Вот песня у нас есть исполнителя про зеленый виноград. Да, там, где зреет Солодуха. там, где зреет виноград. Сергей Николаевич, а фамилия Солодуха? Во-первых, фамилия Солодуха. красивая. А во-вторых, виноград, это же хорошее. Это же продукт. Его можно съесть. Он пусть зеленый, но внутри тебя дозреет. Это хорошее. И черепахи. Ну Сергей сравните вы, Николаевич, ну Сергей господи. Николаевич, вы посмотрите, кому это надо. Вон, фалафели какие-то в голове. Что вы говорите? Зеленый, зеленый. Красный, Да, зеленый. Как там стихотворение, Сергей Николаевич? Символ мира и побед, да. Да. Мы помним. Да, ну, Громче говорите, не слышно, мужчина. Вот вы выбрали место вот за этой колонной, я ж не вижу вас. Встаньте, объясните фамилию, Скажите, от какого кто вы- вы есть, от какого что вы это. Это вот предприятия? крикнуть за угла и убежать. Это вот все время. Говорите, ну вставайте. Как ваша фамилия? А он сейчас за колонку спрятался головой. Я не вижу вас, выйдите сюда. Господи боже, Хорошо. садись, двоечник. Ну, вообще, если сравнивать артистов, вот, которые уехали и остались. Вот недавно переехал в Польшу, мы знаем, артист беглый, не помню, как у него лошадиная фамилия, Овсиневич какой-то. Есеневич? Есеневич, да. Мордоворот этот? Да, да. Ой, Сергей Николаевич. Но это он в Беларуси, этот Есеневич, жаловался, что, мол, его там задвигают, блюрят его лицо. Сергей Николаевич, вы видели это лицо, на него никакого блюра не хватит. А вы понимаете, почему мы его блюрили? Вы понимаете? Вы понимаете, вы издалека на него смотрите, якобы на звезду, а мы этого артиста видели вблизи. Понимаете? И поверьте, приятного мало. Мало приятного. И мы просто оградили зрителя, вот, ну, да. Ладно, Сергей Николаевич, давайте... подождите, а вот кто культурой занимается? Вы сравните, кто у вас главный по культуре? Можете фамилии не называть, хотя бы образ вспомните, пусть он встанет в вашей голове. И образ нашего нового Руслана Чернецкого. Хороший артист, прекрасный. Кувыркается, поет, немецкую форму носит. Песни про В прилетают над как головой. поджарый спел. конь. Как рысак породистый. Да. Это ж... Где вы найдете еще такого министра культуры хорошего? В общем, ну, я вижу, как-то у кого-то в головах уже что-то щелкнуло, подвинулось, какая-то изюминка Сергей появилась. Николаевич, я не могу. У нас бы уже, когда бы мы праздновали, что это марафон единства, уже из соломы прикатили какого-нибудь теленка бы уже Да, сделали, да. каких-то покрышек бы накидали, подожгли бы уже, бы лебедя праздник был, какого-нибудь праздник. бы уже сделали, уже так бы весело было. А сидят спят, что-то. ничего не интересного. До телефона такого поснимать, потом попостить что-то там, или как Но это называется. Ай, неважно. вы, может быть, забыли, Да. что сегодня в Беларуси... Два праздника, два. Два праздника. Два. Да, ну, Ничего смешного, Первый, два первый праздника. знаете какой, да? Какой праздник? Выборы, Выборы. понятно. А второй — Всемирный день без интернета. Да. И Ничего мы, не работает. Мы его празднуем, это святой для белорусов праздник. Да, никто не может ни дозвониться, никуда, ничего. Мы так отмечаем. Да. Но все-таки сегодня выборы. И вот хочется, может быть, дать вам последний шанс проголосовать. Вот мы посчитаем, поверьте, мы по-честному все сделаем. Проголосуйте. Хотите ли вы, чтобы в Беларуси все осталось так, как прежде? Я знаю, он тут вот за тумбой точно хочет. Да. Да, ну, Бородач давайте проголосуем. Кто Давайте. хочет за то, чтобы в Беларуси осталось все как прежде? Поднимайте руки. Поднимайте руки. Молодцы. Так на глаз не скажешь, кто проголосовал. Большой процент. Давайте доверим это дело машине. Сейчас электронный помощник Лидия произведет подсчет голосов. Лидия готова? Лидия готова. Сейчас мы посчитаем ваши голоса. Потрясающе. Спасибо. Спасибо за оказанное доверие. Вот спасибо. Молодцы, единодушно. С хорошим осадком мы Да. уедем с этого А мероприятия. вы сидите дальше тут. Благодарим вас за мы внимание. дальше поедем. У нас сейчас в Раубичах баня открывается. Да. После марафона единства. Да. Надо же проверить, Сергей Николаевич. Если в зале кто-то из молодых девчат Да. хочет поехать, пожалуйста, присоединяйтесь. Если кто-то захочет вернуться, через Да. нас, пожалуйста, подходите. Вот за столбом мы уже к мальчику сейчас подойдем. Вот попробуем, да? Он, мне кажется, уже созрел. А я все, еще- все.
Я еще, Сергей Николаевич, вам предложу. Тут прекрасная речка вот какая-то течет. Не знаю название. Давайте искупнемся. По нашей традиции. Хорошо. Спасибо. Спасибо за внимание. До Все, свидания. давайте. До свидания. Молодцы. И ты молодец. Хорошо. Спасибо, спасибо. Смотри Это у меня. было чин-чин-чиновенство. Чин-чин-чиновенство. А я думаю, их посадят все равно, да. Потому что слишком маленький процент нарисовали. Ну, там же, понятно, сделают больше. Мы працягваем з вами размаўляць пра культуру, пра навуку. І зараз на гэтай сцэне Валярына Кустава. Грамадская дзеячка, паэтка, лектарка, аўтарка, вядоўца тэлевізійных праектаў. Калі ласка, сустракайце. У вас яшчэ ёсць моц некая у далонях? Дякуй. Добрый день, сябры. Беларус беларусу і беларуска беларусцы, любоў, падтрымка і перамога. Такі мой асабісты лозунг апошніх 4 гадоў. Мяне зовут Валярына, і больш за 30 гадоў я займаюся папулярызацыяй беларускасці. Для мяне наша мова, культура, літаратура, спадчына з'яўляюцца непарушнымі не толькі нацыянальнымі, але і прыватнымі каштоўнасцямі. Беларусам цяпер цяжка. Складана па абодва бакі мяжы. Адныя з нас, знаходзячыся на эвакуацыі далёка ад дому, іншыя ва ўнутранай эміграцыі, хоць і на сваёй зямлі. Але што нас аб'ядноўвае? Гэта нашая ідэнтычнасць, нашая беларуская самасць, якую мы папросту мусім захаваць, калі хочам застацца і захавацца як народ, як нацыя, а не невялікая купка патрыётаў, што страцілі повязь з рэальнасцю. Хто і як здабыў сваю ідэнтычнасць? Нехта з вёскі, з малаком маці, з песняй бабулі, нехта, натхніўшыся творамі нашамоўных спевакоў, пісьменнікаў, палымянымі прамовамі лідараў апазіцыі, альбо бліскучымі лекцыямі сваіх апантаных настаўнікаў, выкладчыкаў, а хтосьці, закахаўшыся ў беларускага міністра, паэта ці актора. У кожнага свой шлях да Беларусі. Галоўнае яго дайсці. Памятаем, як Уладзімір Караткевіч пра свае творы прышчапляў ген беларускасці больш чым 4 пакаленням беларусаў, беларусак, якія ў сваю чаргу рабіліся свядомымі ў сваім нацыянальным выбары, менавіта судакрануўшыся з нашай культурай, дзякуючы ёй. Памятаем, як у 90-е гады Беларусь гула імем беларускага спевака з Амерыкі Данчыка. Як на яго канцэрты былі поўныя аншлагі. Ён запісваў дыскі разам з Леанідам Барткевічам, а яго хіты «Аксамітны летні вечар», «Беларусачка», «Зорачкі» спявала краіна. І тут я хачу прыгадаць імя аўтара культавых хітоў, які спяваў Данчык – Сергей Новік Пяюн. Камусьці знаёмае гэта імя? Чулі? Сергей Михайлович быў беларускім паэтам і дысідэнтам. Ён правёў у канцлагерах і турмах 30 гадоў свайго жыцця. Ён сядзеў пры ўсіх уладах і рэжымах. Сядзеў за свае перакананні, за сваю грамадзянскую пазіцыю. У тым ліку за тое, што арганізоўваў беларускія школкі для дзетак. Мне пашчасціла сябраваць з ім. Мне 7 гадоў, яму 87. Як здабыткі ён паказваў мне скарбы болю і часу, свае пярсцёнкі, зробленыя з кайданоў, з ягоных кайданоў, на якіх было напісана 1945, 1958, Калыма, Сергей Новік Пяюн. І паказваў крыжак, зроблены з косці мамонта, якую ён знайшоў на рудніках. Яго 7 разоў за одну ноч вадзілі на расстрэл і не расстралялі. А на раніцу, як шапку, ён зняў усе пасівелыя за ноч валасы. Ён быў скрыпачом, а фашысты, даведаўшыся пра тое, што паэт з'яўляецца і музыкам, зламалі яму усе пальцы. Яшчэ я хачу прыгадаць,
імя беларускай паэткі і дысідэнткі Ларысы Геніюш, якая ўсё жыццё пражыла з пазнакай у пашпарце без грамадзянства. Настолькі прынцыпова яна не прымала савецкую ўладу, як ёй прызначылі 25 гадоў турмы. Нічога не нагадвае. Беларуская гісторыя ідзе паступова, назад ці па спіралі. Я не проста так згадала імёны гэтых асобаў. Ведаеце, чым яны адрозніваюцца ад усіх нас? З аднаго боку – нічым. З іншага – пажыццёвай нязломнасцю свайго выбару. І каб не было іх прынцыповасці, не было б і нашай незалежнасці цяпер. Варта ўсведамляць, і гэта маё глыбокае перакананне, што нацыянальнае адраджэнне – гэта не выпадковы перыяд, не абставіны так склаліся, а менавіта выбар людзей быць смелымі, прынцыповымі, ісці за сваімі каштоўнасцямі. І гэта той выбар, які мы дакладна можам зрабіць тут і цяпер. За што, за каго правялі палову свайго жыцця за кратамі Геніюш, Новік Пяюн? За што і за каго былі расстраляныя беларускія інтэлігенты ў 1937-м? За нас. За нашую магчымасць быць незалежнымі, вольнымі, гаварыць на сваёй мове, чытаць сваю літаратуру, спавядаць свае традыцыі і наноў адраджацца. Паўтаруся, нацыянальнае адраджэнне – гэта наш магчымы выбар. Цяпер перыяд, калі мы выбіраем стацца страчаным пакаленнем ці застацца супербеларусамі і супербеларускамі для наступных пакаленняў у нашай гісторыі. І гэта цалкам залежыць ад нашага існага цяперашняга выбару. Цяпер асабліва небяспечны час для нашай культуры, бо тая ніць спадкаемнасці, наследавання, спадчыннасці можа перарвацца, і нашая задача ў тым ліку не дапусціць гэтага. З'ехаць з Беларусі ніколі не было маёй марай. Наадварот, я адмаўляла такую магчымасць для сябе, бо не магу без сваёй балючай Беларусі і як паэт, і як чалавек. Але апошнім часам я сфармулявала разуменне, якое ратуе маю душу. Дзе мы разам, там і Беларусь. Толькі дзе мы разам, там і радзіма. Жыве Беларусь! Дякую, дякую, Валярына, дякую. Так, наберитесь эмоций, мы працягваем. Сёння яшчэ будуць і музычныя сюрпрызы тут, цудоўныя на сцэне. А зараз тут на сцэне дацэнт, кандыдат гістарычных навук Роза Турарбекова. Калі ласка, сустракайце. Добрый вечер. Мне выпала такая честь быть последним спикером. И я знаю, что вам сейчас уже сложно воспринимать такие серьезные академические речи. Одно могу обещать, все будет очень быстро. Тем не менее, тема моего выступления достаточно сложная. И, как мне кажется, злободневная. Она учитывает не только белорусскую политическую реальность, но и политическую реальность вообще в мире. Поэтому то, о чем я сегодня буду говорить, касается не только белорусов, но и вообще в целом мира политики. И как мы сюда вписываемся, и чего нам недостает, и что нам требуется компенсировать, в чем у нас дефицит. Итак, тема моего выступления – упрощение – это зло. Понимаете, да? Преподаватель, что он может еще такое сказать? Вы слышали неоднократно, что политики врут. И это не безобидная вещь, над которой надо смеяться. Почему? Вот он, например, почему. Лукашенко в 2020 году давал советы. Что водкой надо не только руки мыть, но, наверное, в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Сходите в сауну сухую. Но если 2-3 раза в неделю,
тоже полезно. Китайцы нам подсказали, что этот вирус при плюс 60 не выдерживает. Приятно смотреть по телевизору, люди на тракторе работают, никто не говорит про вирусы. Там трактор вылечит всех, поле всех лечит. Я человек... Водка, сауна, трактор. Упростил максимально. Вместо принятия сложных решений по изоляции, защите и дистанционному обучению. Итог, по данным киберпартизан, 90 тысяч умерших. Преступления, которые еще предстоит всерьез оценить. Но разве Лукашенко один такой желающий? Все упростить, соврать ради этого, решить все наскоком? Нет, к сожалению, не один. Популизм сегодня популярен, но он также опасен, как Лукашенко с его водкой против ковида. Почему упрощение сегодня так востребовано? Сложность технологий порождает сложность мира, общества и управления. Скорость и объем информации вызывает сильный стресс, и многие просто не выдерживают. Хотят простых и быстрых ответов, хотят простых и быстрых решений, чтобы целый курс академический на 5 карточках, чтобы аналитический доклад на 2 страницах. Самое главное, суть за 5 минут, прямо как здесь. Извините. Белорусы – нация продвинутая, развитая, но не имеющая главного политического опыта. Это опыт представительства. Чтобы ни царь, ни князь, ни президент, ни сильный лидер, а множество групп и партий. Я не люблю такие упрощения, как народное единство у Лукашенко, гармония в китайской партийной традиции, общая цель, как у коммунистов, и большинство, как во всех диктатурах. Я имею в виду волю большинства. Почему? Потому что они предполагают жертвенность во имя единства, гармонии, общей цели и большинства. А кого мы должны принести в жертву? Что? Эти слова и есть упрощение, которое может привести к преступлению, как в случае как раз именно с ковидом. Общая цель может оказаться ложной, как коммунизм, например. Единство значит никакого альтернативного мнения. Гармония – это вообще обман, оправдание для замазывания проблемы. А большинство – это манипуляция, призванная внушить послушание и подавить индивидуальность. Когда мы говорим о представительстве, мы говорим не вот эти примитивные слова, а совсем другое. Солидарность, видение, плюрализм, инклюзивность. В конечном итоге свобода и демократия. Мы можем достичь единства только через компромисс интересов всех представителей общества. Мы можем выбрать цель, но не раз и навсегда, а каждые 4 года, и не одну, а несколько. Мы можем прийти к решению проблемы через ее признание, дискуссию, переговоры и компромисс. Конечно, должны быть красные линии, но это скорее наши ценности, которые должны сдерживать всех нас в рамках. Поэтому нам нужна сильная и независимая судебная власть. Нет, не карающая, защищающая закон и людей. Эти общие фразы на самом деле имеют конкретное наполнение. Мы только должны понять их и держать в уме всегда. Это не просто построить демократию, это сложно. Мы должны быть готовы к сложностям, учиться разбираться в этих сложностях, учиться диалогу, совместному поиску решения проблемы и неукоснительному его выполнению. Для этого нужно баланс 3 ветвей власти – судебной, представительной, исполнительной, прозрачность работы политиков и бюрократов, подотчетность правительства и, конечно же, доступ общества к информации. Сегодня мы видим, чем оборачивается авторитаризм с его упрощением. Он сам по себе меняться не собирается, и демократизироваться тоже. Более того, он может только деградировать. Мы должны научиться не только бороться с ним, но и распознавать его на ранних подступах. Не только люстрировать, мстить, судить, но и слушать, разговаривать и договариваться. Мы должны понять и признать, что мы разные, и наши интересы могут быть разными. Только через это мы сможем быть солидарными. Живе Беларусь! Дякую, великий. Дякую, дякую, господа Рози, дякую, великий.
Шановне господарство, глядачі тут у залі і там, з того боку екрана, заставайтеся ля сваіх екранаў, заставайтеся тут на месцах. Канешне, будзе цяжкавата сядзець на месцы, таму што зараз вось тут, на гэтай сцэне, гурт «Вольскі». Дзякуй усім тым, хто даглядзеў да гэтага моманту трансляцыю. Дзякуй усім тым, хто тут у зале. Мы разумеем, што гэта было доўга па часе, але, як правільна сказала спадарня Роза, спрашчаць не трэба. Гэта, ведаеце, тык-ток фармат не для нас. Усіх паслухалі, былі шыкоўныя выступы, цудоўныя людзі, і нам хочацца верыць, што беларусы, мы з вамі годныя лепшага, і гэта лепшае у нас будзе. А зараз, як я і казаў, гурт «Вольскі». Таму давайте так, будзем сустракаць, апладысменты. Тут яшчэ трэба нешта падключыць. І як казалі там гэтыя хлопцы з Чин-Чин Channel, чыноўнікі, што это за зоркі такія, што за песні пра этих прысмыкаючыхся, ўсё гэта сёння паслухаем. Сядзець нельга, трэба танчыць, падтрымліваць тое, што адбываецца на сцэне, можна спяваць. Мы ведаем, што беларусы ўсе ўмеюць спяваць, асабліва ў Коордынацыйнай радзе. Там проста шмат цудоўных таленавітых спявачак. Давайте, вы зараз глядите, можно писать у комментах, там у комментах, ты, кто глядит трансляцию, пишите что-нибудь у комментах, замовляйте песни, а чему б и не? Пишите, хочем послухать, что хочете послухать? Ось Татьяна Мартынова каже, что хочет послухать песню «Поветрный шар». Вось, а мы чакалі, хто гэта зробіць? Жыве Беларусь! Канешне, жыве! Жыве вечна, жыве вольна! О, першыя акорды. Жыве Беларусь! Дайте, пару секунд дайте нам, калі ласка, вот тут трэба перакамутацыі, все падлучыць. Дякую. Ну і так, як слушна сказаў вядоўца, гэты гурт «Вольскі» перад вами. Сёння шмат уже было прамоўцаў, шмат всяго казалі пра гэтыя чарговыя векапомныя выбары, чарговыя. Раз на 5 гадоў здараецца такая падзея ў Беларусі. І ў кожнай гэтай падзеі ў розныя гады ёсць свой сімвал. Мне падаецца, што ў гэтым годзе сімвал гэта маленькі беленькі сабачка, які забегае на участак, падымае заднюю лапку і акрапляе сваёй чароўнай вадкасцю гэты участак, гэтую сакраментальнае памяшканне. Вось. Ну і каб працягнуць справу гэта шпіца, трэба проста намаляваць адсоткі. 97, напрыклад. І гэта будзе якраз вот тое, што трэба, тое, што патрабуецца ў гэтай сітуацыі. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, толькі не дыхаю, усё дарма.
глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары. Не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары, і слухаю уласнага сэрца стук. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лады песнёю, падымі мяне паветраны шар. Ляцець над зямлёй, ляцець, бачыць гарады, бачыць 100 дарог. Глядзець на мяне, глядзець, сонным позіркам будзе мой народ. На нешта вырашацца прыспеў на пэўны час, а ветрам свабоды дыхаю я. Унізе сям'я ды праца і сотня ладных спраў, якія 100 разоў я адкладаў. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лады песнёю, падымі мяне паветраны шар. Вы казали мне про небесный раз и про сумный сигнал. Але бачу неба я, дыхал неба я кранал. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лады песнёю, падымі мяне паветраны шар, падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лады песнёю, падымі мяне. Дякуем! Жыве Беларусь! Дякуй! Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма, есть турма. А ты натыкаешься на стену, а яна на тебе. Не ты падаешь у бездань, а яна у тебе. Не ты выключаешь святло, а яно у тебе. Як на войне, як на войне. Як на войне. Што застанецца, калі попел пакрые ўсё? Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў, толькі любоў.
любовь, только любовь, только любовь, только любовь. Дякуємо! Светло, гаси светло, погледший снегу намело. Все тонет снег, це просто час, зміняє світ, зміняє нас. Ростуть доми після дождю, будуємо ми свою межу, будуємо ми могутний мур, как там сховать свою душу. Легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные, наши, что темные. В светлом сне, в темных днях сказали мне, что ты моя. Никто ничей, все свои, и каждый дбает про себя, и каждый сам себе бальзам, раны ночной порой. И мы глядим, безгласный фильм, где каждый сам себе герой. Легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные, наши, что темные. Было и есть, и наша злость не быта в лытках наших кост. Над нами страх, не быта стяг, и мы живем не в гостях. Стирайся, бро, запаянный газ, и все стаканцем декаданс. Сдымайся, бро, гаси светло, поплеши снегу на легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные, наши, что темные.
Дякуємо! Живе Білорусь! Ми зараз нефармальний гімн Білорусі. Песня дворов, подворотнів, садов, кварталів, районів Менська, Городні, Могилєва і інших білоруських городів. Ну і Варшави, тепер так само і Вільні, і різних заміжних. Столиці не тільки. Переходьте сюди, будь ласка. Переходьте до нас. Калі раптом чуєш комунальні бахи, життя тебе возьме петлю. Зразумеешь ты, что три чарапахи по-ранейшему тягнут землю. Коли выйдешь у город, ты залезешь у горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь ты, что и сегодня, и вчера наше место на дороге так. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шага не достала. Шагай. Не было Галилея, Боба Валея, не было Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, и ты чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шага не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, ты не шагай. Беларусь, нашу милую маму, треба в разных краях побывать. Зразумеешь, тады под твоими ногами три слона нерухомо стоять. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шага не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, ты не шагай. Эй, шагай, шага не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, никто не шагает, и ты не шагай. А теперь вы! Эй! Классно! Эй! Еще раз! Эй! Hey! And that's why I got to hey, la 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 la. Ты не шагай, шага не достала. Hey, la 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 la. Ты не шагай, ты не шагай. Hey, la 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 la. Ты не шагай, шага не достала. Шагай, ты не шагай, ты не шагай, шага не достала. Никто не шагает, и ты не шагай, никто не шагает, и ты не шагай, никто не шагает, и ты не шагай. Дякую, апошняя песня. Песня спокойная. Можете потанчить з парами, будь ласка. Ці можна як у сільському клубі. Женщини, так само мені супротив.
Простые слова, простые речи, хлеб на столе, полымя у печи. Это так просто, это так добро. Я с головою залезть и под ковдру. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. Притінком синім зимової порою в домі батьківських усьо так знайомо. Я з чим согреться, де сховатися в домі батьківських у матчиній хаті. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. Усё так надійно, усё так грунтовно, що тут додать, хіба що нічого. Можна жить далі, день прийде новий. Добраніч, паненки, добраніч, панове. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. Пава! Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. А теперь давайте, как мы любим разом с вами. И как вы громчей за нас спевали, добро? Тут такое узмацнение минимальное, так что давайте возьмем волю в кулак, возьмем себе в руки, возьмем, вытесним себе раба и затесним у себя белоруса. І гучно спіємо гэты просты і ясны рэфрэн, простыя словы, простыя рэчы. Давайте праверым, ці ведаеце вы яго ўвогуле. Раз, два, тры. Все классно, вы ведаеце. І ззаду таксама подключайтесь. І аператоры таксама давайте. Так, там под контролем. Добре, значит, трэба падняць на пару дэцыбелаў і разам з намі феерычна скончыць гэты эпахальны дзень беларускіх выбараў з гэтым шпіцам класным. Давайте. Раз, два, тры. І разом з намі спяваем, працягваем. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи, простые слова, простые речи, простые слова. Простые речі. Дякую вам! Це був гурт Вольський. Дякую за співи. Живе Білорусь! До нових зустрічей, приходьте на концерт. Пакуль! Дякую!